Hello. А, вітаночки усім. Так, вітаночки, ЮНОС, рада бачить. Дякую за підтримку, дякую за бітик, мені приємно. Вітаночки Фоксі. Так, сьогодні притягуємо таку. Поглядім, мабуть, сюжет просунеться нарешті. Вітаночки всього снайпер. Що, як тут ви тамикаємо? Що у вас? Новенького. Так. Оба. Ну, сьогодні... Дякую за почуху. Сьогодні амаль нічого нового не робив. Там, вчора сьогодні після стриму зранку спробував наладити гук. Певна, гэта вавёрка працуе. Галоўнае, каб просто у мяне не в фокусе был АБС. Ну, менавіта сама команда. Но пакуль усё яшчэ эксперыментальнае. Ладно. Паглядзім. Калі што, калі не будзе не спрацоўваць, буду вяртаць цукер. Ну, я вось зранку што-то напісаў, што я там нарабіў. Ну, вось гэта менавіта зранку і было. А зараз... Ну, неяк доўга паспаў. Хацеў у краму схадзіць, але щось гарячую ваду выключылі. З брудной галавой неяк не хацелася выходзіць. Ну, пагаліўся хоць. Так. Ну, хотя бы гульнем. Все ж таки спочатку нам треба полутать буде матеріал. У нас скончився титан, у нас скончилася медь, грибочки потрібні. Такі в глибині вещательность теперь становится 300%. Это для чего? Гэта тое, што тады на каўбаскі зрабілі. Вось, учора неблагая прапанова была ад Фоксі. Трэба набудаваць сюды шафак, а потым сюды будзем проста пхаць усе матэрыялы. Будзем вось, як дэсантны карабель нейкі выкарыстоўваць, гэта каўбаску. Скло хацеў сказаць. І вандраваць уже менавіта на курке. Дзе? То мало. То есть ты недооцениваешь моё лутагоблінство. Але з другого боку, мабуть, ще слушно через моє лайдачество. Що? Поді слупи. О, промалявалися. Здивився. Мені повітря тримається. Ого. Не, ну... Так, ну усілякі. Перашкаджаць не будзе. Таму чаму б і не зрабіць? Халера. А што ў нас па кварцу? Пэўна, вы таксама скончваецца. Я ж яшчэ хацеў забудаваць трэці паверх. Чацвёрты дакладней. Так, кварц. І кварцу не тое ж, каб шмат. Но ён ужо ж патрэбны да шафак. Таму, напэўна, можна пазбіраць. Так, ну мне спачатку трэба, каб дурны гэты даследніцкі модуль значыў іншыя тыпы рэсурсаў.
Ой, ён нейкі недалёкі, шчыра кажучы. Трэба кожны раз знаходзіць усе гэтыя рэсурсы, як толькі ў гульню заходзіш, каб он мог іх сканаваць. Напэўна, не. Зноўку там камікадзе. Ну, ты там так патрэбная. Хоць па яго і паплывем. Мець яшчэ. Ну, у такім выпадку, мабыць, варта збіраць менавіта каменьчыкі, а не уламкі металёвыя. Тому што будзе альбо мець, альбо тытан. Пытанне, ці знойдзе зараз сканер. Прытулка павадзіцца. Ну, та я не ўпэўнены. Хутчэй за ўсё менавіта трэба ось быць у зоне дасягальнасці менавіта патрэбных рэсурсаў, і тады яно будзе шукаць іх, сканаваць. Проста падплыць трэба. О, дадалося, крыху паплаваў. Ладно, скануем на каменьчыкі, будзем іх збіраць. Ну, пакольку мы вырашылі рабіць мабільную базу цыклопа, таму вадзіцу трэба будзе кожны раз збіраць абавязкова і завозіць на цыклоп. Ну так, я вось за гэта і кажу, што на кожны раз, калі ў гульню перазаходзіш, яно ўсё збіваецца нейкага гляду. Я логікі тут не бачу ніякай, ну, як ё. Вітанчкі, вачара. Да не зусім. Мы зараз пакуль збіраем рэсурсы, потым крыху пабудуем. Менавіта нават не саміх будынкаў, а зробім шафкі на цыклопу, каб выкарыстаць яго як мабільную станцыю, якую можна будзе іншыя рэсурсы складаць. Як у тебе справа? Уи! Ну, ось, пасткі медь збіраецца. Пэўны варыянт. Дзесьці... во. Ой, сапраўды, напэўна, усе рэсурсы навокал высмакчу. Калі высмакшу, взяць, пабудаваць яшчэ ў іншым месцы вялізную базу і тамака высмактаць. Што я ўжо не буду гэта займаць. Так. Маленькая печурка. Давайте. Обоє убачили. Ну, закранул, курва такая. Ну так. Йо. Не, ну щось я в апошній час, правда, криху підзадівався подавати, тобто... Ну, от у Альхейму вже нічим подобним не займаюся. Дожився. Ну, это, я лічу, часовая хвороба. Потім відчиняю. Хе-хе. Классно. Да вы задолбете. Ой.
Кайданчик Сярош. Ну так, так. Трэба ж праходзіць 3 гульні на праходжанне. А ты чакаеш на 7-ку, каб разам пагуляць? Так, кіслотныя грыбы не, только зіме. Не бачна адлегласці ніякой. Далей, ну, пакуль хапляю гульню, я хаваю, шчыра кажучы. Далей. Навряд ці. А, ну вось Фоксі хоча, каб пагулялі ў ваверачку альбо ў мышу. Там кого эпіку раздавалі гульню мінулым тыдні ці праз мінулым. Не памятаю. Дзе за мышу можна было нейкі квест ці штось падобнае пагуляць, убегаць. Ну і яшчэ дзесьці ў жніўні выходзіла гульня пра ваверку са зброяй. Ну, Севендейка, напэўна, так. Ну, тым больш трэба яе падшыць, мабыць, яны штосьці падфіксяць, ну, проста у мяне божукны там кожа столькі гадзін. Ну, я тое ж самае казаў за Вальхейм. Паглядзім, паглядзім. Пазмінула. О, дарэчы. Выбачаюсь, невялічкая пауза. Я ж забыўся ў эпіку забраць, вось якраз таки зараз раздачы нейкі цікавы жывач, які парэль, які можа нагадваць Сабнаутку крыху. Я не магу назву запамятаць. Empyrean, напэўна. Так, гэт. Што, няўжо нават дадуць забраць? Ёсць. О, выдатна. Плюс ужач. А я яшчэ на нейкіх шалёных зніжках, там, менш за даляр, там, таксама нейкі выжывач набыў. По тыпу Севендейкі, толькі больш такой стылёвай графікай, мульцяшнай. Burnout World, ці там канапэ. Яшчэ ў гусеў трэба зайсці, божух, я забываюся кожны раз. Як там? Broken World, пэўна. Якось. Так, і дзе? Так, Broken World. Так, усё, там яшчэ нейкая другая гульня у эпіку раздавалася, Outlier Tribulation, нейкі шутер, я так разумею. Action Adventure, Horror Shooter. Ну, хоррор это, конечно, не благо. Але па скриншотиках щось не вельмі нагадывае хоррор. Ладно. І зараз вибачаюся, яшчэ усім зайсці. Ну так, каб це довго забываюся кожен раз. Напэўна, на наступным тыдні ўжо зноў спрабаваць, мабыць, гусеў сабраць. Я ўжо наўрад ці буду пісаць сёння. Владу. Что такое America's Army Free Dedicated Server? Что это? Откуда это? Что это? Ці гэта стулсаў паўзала? Ну так, гэта стулсаў. А чаму яно ў мяне? Ладно. Як? Где там ты гусе?
Запускается, можно полу. Ты далее. Так, здесь и тут только 5 шорок проходит. Здесь треба шукать. Уху-ху. Так, ладно. Треба у курку спочатку поскладать усё. Тут таке яшчэ не толькі гэта звычайныя камінчики, яшчэ пясчанік ідзе, з якога золата, срэбра, тита... Ой, не титана, як на его. Свинец. О, кварц, сюда. Через размер золота. А, кенгуру так. О, ну это тепленько, так. 150 сребра. 6 батарей по нагородах, конечно. Такое. Вітаю, гульня, кудись зібрались? Так, так, особнотку. Знак. Ой, ой. Давай, триггерися. Два вибухи є, можна лутати далі. А я, подається, у курку не сел, как подыхать. А, молодчинка. Я собрал? Собрал каменчик? Ладно. Ага. Ну так головне, що тепло. Якось без отеплення. То, що треба. Я б коли отепление не уключили, мабуть, так само про щось подобне. Так, ладно, давайте в той бок. Клал на руки, то воно навіть не тікало. Ну, кташки да кодишки любять, коли тепленько. Тому що на ноутбуках сидять і усім іншим. Тобі кинулся. Ну, место яшчэ ём. Пуль что? Покуль что? Як сумно, уже амаль усе прамацаванні, да пэўна усе прамацаванні зрабілі. Нема чаго пампаваць. Ну, я спадзяюся, ўсё ж таки штосьці яшчэ будзе. Такого матэрыялу таскае в зубах? Ой, места нема. А не раздзяры таким чынам? Где курка? А, вот. Ну все. Некий собака, а не кот. Что яшчэ? Больше у нас сколько слотов? Один слот. Один чагосьці шукаем и вертаемся. Что за грукот?
Это мы уже до Авроры доплыли. Что-то грохотало. Утевник. Ой-ой-ой. О, трималася. Добре. Welcome aboard, Captain. Какая пахать. Визначає владу, так кажучи. Так, спочатку повикладаю, потім вже наберемо, чого нам треба. Бачимося. І настрій показує. Ну, гэта ж не бильярдные, не бильярдные гэта куля, ці што? Восьмага, пусть мяне не біла. А, не ведаю, що за яно такое. Ага. Добре, добре. Так, треба мне ведь гэта утер. Так, давайте яшчэ паглядзім, чаго не хапляе. Ці наадварот. Так, на шафкі у нас ідзе... Денька кварцу 2 титану. Восьминога. А як я настрой показываю? Изменяю колер? Ух! Кого як это отбывается? Да. Я думал, неяк само. Є ж такое счастье. Яке оно дорогое. Welcome aboard, Captain. All systems online. Нет. Не, ну все равно прикольно. Инверсный восьминожка. Неровно. Тихо. Ладно.
А! Гэта звычайная. Звычайная справа. Не, ну все ж таки менавіта абнаўленне вінды зрэдку штосьці псуюць. Ну, можа такое быць, канечне. Ладно. Не буду я так дзяўсціся з тым, наколькі яно роўна стаіць. Так, обновление, конечно. Сюда. Добро. Ну, іншым часам добра. Ну, у сучасным свеце гэта тычыцца і гульняў, і праграм, калі штосьці абнаўляюць, чакай на фіксы. Штось такое маштабнае робяць. Мне падаецца, гэтая шафа будзе перашкаджаць праходзіць. Ага. Чаму з гэтага боку яны па-іншаму сталі? А тут так і не хочуць. Не, щось не тое. Ну, я просто не хочу бліжэй да сцяны ставіць. Ну ладно, давайте з гэтага боку тады будуць толькі шафы. А можно мне спуститься на стоянку-то, ну? Я не забираю... А! Ось так робить. Не, тут так нельга нічого чаплять. Ладно. Ну, плюс 3 шафки. Да. Ну, настенные можно налепить. Ну, норм, ходить можно. Угу. Что поставлю на батареи? По 97. Ага, еще одна разладованная. Няхай ладуецца, выключае святло і напэўна зноўку трэба па титан злётаць, бо я увесь змарнаваў, то есть вельмі хуценька так. Гэты раз па ламках металёвых. Ці гэта таксама цераз камень? Не, ну палову шафу. Просто хуценька цераз ламкі збіраць. Ну, мало титану. Перад гэтым наведаемся да чысткі вады. Зубки. А, і вось я прыгадаў, навошта мне грыбы, каб перарабіць солю, якая так выпрацавалася на штосьці карыснае. У нас было золото, щось падобнае. Ой, навошта я другую бутэльку выпіў, ну ладно.
Добре, добре. Мгм. Так. Компьютер не шумнее. Я ось думаю, насамрэч, мабыць. Я не. Ага. Мабыць, просто пераўсталяваць экранчики, как было зручней. Разгарнуць у іншы бок. Ой, атомны не, дзякую. Ой, мяне чамусь прытлучала да тычу. Там нічога не было. Ну, я маю на увазе да чата тычу. Ніхто нічога не пісаў. Вернусь бы ў іншы бок. Гэта рэактор. Ладно. Наступны раз. Так. Солю у шафы. Мяне ўжо 2 шафы солі. Это трэба перарабляць. Я цераз гэта і кажу за груба. Так. Возьмем яшчэ адсюль вазіцца. Ежа. Сюды. І выкладзем гэта ўсё на цыклопа. Трэба было сканер пераключыць. Так, тут какое-то рэчы ўсё іншае, тут і кого годится. Езжу. Давайте сюда. Но ежи не шмат. Так, леки. Додавать. Так, что там батарейки заладовались чи не? Ну так, по криху будем заполнять. Так, одна есть. Угу. Того боку уставляем. Не бегать. Ё-моё, что оно так разладовывается там моцно? Мне падаецца, гэты лайфхак не працуе з ладаваннем. Тут такая вялізных батарей. Вот мы вось гэту энергію мы пераганяем туды-сюды. Так, а якое у нас прамацаванне каб рэактары гэтае ўсё? Тось я ж усталёўваў. Модуль теплового реактора. Притворено включено тепло на электроэнергию для живлення циклопа. Ну, до чагось теплого подплыть, и там мы будем надавать батарейки. Кожух на гэта кожную рабіць. Welcome aboard, Captain.
А, сканер хотів переключити. Звонки. Тут така батарея заладавалася. Щось у мяне такая дурная думка з'явілася. А ці можна начапіць передавач энергии на циклопа? Не. А шкада, можна было б пад'ехаць вось да станцыі і адразу тут акаладаваць усё. А ў сярэдзіне? Welcome aboard, Captain. All systems online. Не, не хоча. Шкада. А калі наблизіцца? Powering up. Що тоді у нас там проходить? Ой, а як глибей-то? А як глибей плыть? Ну... на сі. Яка? Забувся. Powering down. Зараз погляжу. О, ти ж писала? Я пам'ятаю, там про шафи. Ой, ні, не про шафи, чи про шафи. По серу? Ну, наконт дна. Ну, пакуль па грибы я хочу злётаць просто асобна на корке, а потым ужо менавіта есть. Корки энергии 72. А усе ж сістэмы адключаны. Ой. Спачатку зараз даб'ем титану, потым па грибочки, а потым ужо на каўбаску і кудысьці паплывем на глыбіню. Ну, одну вялізную пячору я бачу толькі одну вялізную пячору. Можна паспрабаваць паплыць кудысьці на поўнач, пашукаць тамака щось такое буйное. Не можа ж быць, каб на ўсю гульню одна пячора была глыбінёй. Та легко я его памятаю, что там на ракет. Ну давай поглядим. Ну просто у мяне тады будзе яшчэ мінус модуль. Я то уже ўсе слоты забіў. Так, водокрутна торпеда, титан магнетит. Ну ладно. Газовый боб. Так, водокрутна торпеда створює місцеве викривлення тяження, завантажиться торпедний відсік, засоби пересування. А звичайне вибухове є? Такого не існує. Ну, магнетит яшчэ, ладно, ліха зім.
Мяне такая падозра, што гэтая ракета будзе, па-першае, займаць шмат слотаў. Збіваць іх туды, ЕХВ. Можна не змяняць прамацаванне насамрэч. Просто прыйдзецца тады перанабіваць па адзінцы. Прамацаванне гэтага тарпеднага адсеку, яно ідзе павялічвае ажно да 5 слотаў. Ну, дарэчы так, я ж яго стварыў. Ну, просто трэба будзе адключаць нейкую сістэму. Можна вогнегасную сістэму адключаць. Сумняваюся, што там будзе шмат палаць. Не раві тутака. Вот такое. Это шафка, якую я адчыняў. Вось гэта тутака рыбка нацягала. Рыбка-злодзей. Ну, гарбатка, да, добра. А у нас щось так даволі нават... Колькі на вуліцы? Я ўжо другую ноч кідаю балкон адчынены. Спеку. Ну, зараз 15 градусаў. Ну, вось, уключылі яны ацяпленне. З другого боку, на наступны тыдні ўжо будзе даволі прахалодна. Падел вітанчкі вам лайк. А потім хе-хе. Та я щось не адчуваю, наш балкон адчынены. Ау! Ну шо, табе шкада уламкаў гэтых? Ну, ёма. Вітанкі. Я мешаюсь тут. Тады паглядзіць іншы бок. Так, давайте, напевно, на корки кудись підпливемо. Где ты мне тут какусь робила? Ну давай, выходь. Сам на сам. Где? Куда она поделась? Во, утекла як. О, зубы, до речі. Для промацавання шкла. Так, яшчэ лампки назбіраем. Место скончилось. А что это, соля? Ага. А чому, до речі, психодел? Страсти. Один слот. И потом можно уламки взять. Зараз скидаю курку, уламки и вертаемся. Не, ломки я не возьму. Альбо... Не, могу. Да уже амаль год як вядзем
актери. Да і тут таким вигляді. Так, ой. А я ось ХВ, ну чомусь це означила, ніби це був пішеню. Я його так само пам'ятаю, що бачу нік. Такі. Уи. А, непорядок, непорядок. Золотистый вечер, что день нам будут с подарунком дожди. Привет, друзья, им клевый ветер, и кайф ты со мной нам одной дорогой идти. Повідомлення не було. Дякую, дякую за фоллоу. Сердечно запрошую. Танечки ще раз. Я спробував лапками, конечно, серця яке зробити, але ну, яно не хоче. Ну так, лед теж давно зробив, не зміняв. Бо наводи нема, тому що все ж таки наші музики. Captain. Мені там Навібен, Тарбен, Турбант і що ще? Боже, я назву забався. Ганьба. Ладно. Потім в голову прийде, як завсюди. Ну так, так. Ще так. Так, стан викласті. У нас зараз ось ми стрим пособнаутиться, ось набудували. Тому що каточок дурний у этом сенсі, і він, як бачу, будівництво починає будувати. Ой. Але щось на диво, опошні некілька стримов, я навіть від будівництва стомився. У нас є ще Вальхейм на проходженні, і я навіть в Вальхеймі не будував. Давал цукерку 10 месяцев давал, думаю, что назвал кашку, а вывел еще в середине мармелад. Ой. Ну, зато и приемный сюрприз. И ты наоборот хотела, как-то алкашка была. Чекай, чому у мене 4 батарейки в кишені? Ой, а що з титану за шмат? Так, давайте, мабуть, пістольових штат наробимо. Бажано. Щось там всередині ще зосталося? Зосталося. Так, тоді. Зараз сюди поукладаю. Куди я клики складав? Нікуди. Мабуть, до кварцу їх викласти, все одно вони якраз таки до промоцованого шкла використовуються. Так, дві штамби зробимо. Где у нас літій? Ой, ні, так, ось так. 4 одинки літію. І все ж таки це відбудеться.
Я все ж таки побудую зараз. Гэта цераз тое, што ў мяне просто скончылось месца ў шафы пад титан. Ну, канешне, можна было ў іншую шафу закласці, з чаго, а шаф я ўжо нарабіў больш, чым трэба. Але, мне тут так не падабаецца дах. Ну, так, казала. Во, вось гэта ўжо больш падобна на адпачывальні. Просто тут такая сцяна да столяў не дасягала, і мне вось гэта не падабалася вельмі. Выплаем. Ну, моцнасці павінна хапіць. Просто мука мусить быть. Тридцать три один кирпич. Боже, больше. Руды? Господи. Кватэры нават. Па тыпу ён будзе жыць асобна з гэтым васьміногам. Чаго не хапляе? А, титану. А як ён адначасова крычыць і гэта і цягне ў зубах? Щось незвычайнае. Ну, є такое. Насамрэч, гэта план уцёкаў з гэтай планеты. Мы просто набудуемся ў вышыню, а потым выйдзем у космос. Так, сюды можна шкла налепіць. Як же ж без шкла? Ладно, усё, это потым. Пайшлі па грыбы. Я так надолго захрасну. Запас титану Йо. Так, позаменяем батарейки на усіх приладах. Для чого яшчэ трэба? Ні для чого. Три у кишенях трымаем. Шкада, що нема некой такой ладно, виробляла їжу, ось менавіта, якую ми знаходили. Бо яна не псуецца, можна было б запхаць яе ў шафы, ось якраз таки на это. Циклоп. Куди ви тепер мотали двері? Я щось не бачу. А, ось тут таке можна. А чому тут нельзя? Я это працюю. Ладно. Пошли поедем.
Дерево? Якого дерева? Теж рибу в зубах тягає, ри, як нормально. Це для тільки... Ага. Ти маєш на увазі рослини, які я понасаджував? А, так, реактор перебудовать, переусталевать на зручную позицию. Боже, ну хто там Амаль 11 вирішив дрелью скористатися? Ну, серйозно? Да я прислуховувався, ж ніякий гук невідомо, мені не зрозуміло було. Я просто слухавки знімав, тому... Дивно виглядать, конечно. А за что ты казала за древо? Я уже не собираюсь нигде высаживать. Дрянный фрукт съел. Так. Ну, я у гэты бок у гэты час на іншы бок глядзеў. Ну, конечно, той кліп з пачуханкай, то было выдатна. Трымаецца у мяне... Амаль атрымалася паўтарыць. Як то было. Дык я кажу за тое, што вось гэтыя фрукты, яны ж псуюцца, іх не паскладаеш у шафкі на каўбаскі. Ось, а гэтая ежа не псуецца, я вось раз гэта кажу. Ну так, там кажа 3 дрэва, я забыўся, я дурень. Щось я не аб тым падумаў. Ну так, інформація щось дурню, конечно. Казала. Напевно, даремно я сюди парканувся, треба 200. Captain, all systems online. Так, я сюди притягнув криху водиці. Ліки сюди. — 72, добре. Powering up. О, я вже злякався, що заднього ходу нема. Єсть, добре. Йо-моє. Мені вельми зручно так керувати. Ну, коли камера більш-менш. Він шалений. Ну. Малютненькі. Ага, так, про 4 хвилинки. Скам отбудется. А раптом не скам, а?
Да ще дайте ў сярэдзіну, ну. Ну чаму я павінен выходзіць менавіта на базу, каб ты заскочыў? О! Треба было сканер выключить, ну ладно. Уи! Я зараз, конечно, паляцеў і толькі падумаў, я ўсё выклаў. Ага, я вось па іх і паляцеў. Ну, калі ты маеш на ўвазе вось гэта кіслотныя, гэта не ты, якія патрэбныя. Тыя на глыбіні знаходзяцца. Што, а вось кіслотных хапляе. Ой! Да, шарачок, канешне, у цемры то капцы. Ніякага ліхтару няма. Ну, я щось не ўпэўнены, што яны памнажацца будуць. Дрэвы яшчэ, ладно, там экалагічнае, а тут така ж, ну, хвэ. Так, ну то приблизно на 500 метрах было. Я, напэўна, не тую пячэру заскочу. Там, а далей патрэбная. Ой. Ой. Чего-то. Холеры не бачна ж, ну. Такі паганы ліхтар. Ідзе патрэбная дзірка у нас. Яны ў гэтым у цыклопе у каўбаске. Ужо калі менавіта тамака паплывем на цыклопу, ўжо будзем штосьці шукаць, даследаваць. А зараз пакуль у нас па рэсурсы вандроўка, так кажыце. Уи! Ідзе грыбы. Так, мы до той станции вернулись. И где повинны были быть уцелела? Ну ладно. Шею все ж таки. Не, ну я памятаю, я все ж таки ниже, значит, спускался. Чи не? Ну а кто? Александр. Ну шо, с цукерочками.
Ну, гэта не тая пячора, ўсё ж таки, на жаль. На 300? Мне падавалася на 500 ці 600. Дык кавунчык і тут такая. Могла б гульня нагенераваць і тут такая. Ну, гэтыя ўламкі я 100% аглядаў, я нават не буду намагацца туды падплыць. Ой! Ой, істота гэтая тут така плавае. Ё-моё, куды мяне нясе? Ну так, нема. Ну я это я памятаю, но я спадзяваюся, што тут такое ўсё ж таки будуць грыбочки, бо я калі сюды вандравалі, я не звяртаў увагі. Ой. Ой, не. Это, напэўна, мяжа мапы. Да я хочу уже знайсці грыбочки, забіць усё імі. Чи зноўку мяжа? Не. Ну ладно, пойдем менавіта ў тую пячору. Зараз хоць больш-менш бачна. Арыентыр у нас гэта 19 капсула. То тую пячору я і трапляў. Дзесь там суседняя была. Ну што ты ўсё дыхаеш? Яй, холера. Не наближайся. Курва, лебобер! Да ё-моё, ну об что ты чапляешься? Ну, это у нас... А, такой реактор. Ой! Ух. До 100 метров важно подскокнули. Так, ось тая пячора, а нам у суседняя. Бе! Ну, ось яна. Тут така ж не цышлая, я не вельмі ось сюди і хотів. Ну, з другого боку, я пакуль не бачыў нічога паскуднага, акрамя тэлепорту ад іх, но хто іх ведае? Ну, ось тут так дакладна былі грыбы, дакладна іх збіраў. Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Ну куды ты тэпаешся роўна пад мяне? Вітанчкі, пачапікі... Боже, трэба завучыць. Пачапіхікус. Ось, вітанчкі. Ну, спадзяюся, я слушна вымеў. Калі не, мяне папраўляйце. Пачапічыкус. Пачапічыкус. Слушна зараз? Пачапі...
Прості шуточек сказати. Майже. Почепі. Так. Почапічикус. О, єсть. Почапічикус. Дякую. Почапі... Да ё-моё, почапічикус. А де гриби? А, во. А что, это у тебя что-то такое? А потому и потренить мне на допомогу. Почапічикус. Ну, певно, привучився. Як справи? Почапічикус. О, так, перші ще грибушки. Хто? Де? Тут у корові. Шучиншинкус. Що за хуки? Что это? Ну, справа чудово. Это файник. А, ну так. Это маленькая рыбка на крови? Серьезно? Это меч? Меч. Ну, у мяне месца нема. Ну, яшчэ крыху грибочкаў мне можна. Ці вось гэта гэтыя пачвары такі гук выдавалі. Пум-пум-пум. Кулемёт. І яшчэ грибочки, вам што, шкада, іх тут. Щось їх мало вельмі. О, бачу. Все. Зараз решту зберемо і будемо адсюль виходити. Все, більше місця нема. Бий! Так, отсюль. Уже это меня над ухом тут крови, ну. Ну який жнец-то, ё-моё, ну що ви починаєте знову? А! Та ти жартуєш? Ну ні, ё-моё, ну курва, я тільки сюди достався. Ну просто погляньте на эту почвару. Взяла меня скинула. Я ж хоч спрацьовувала. Ну, треба раніше реагувати до того, як я почну лаяти. Ніяк самому привчитися це робити.
дякуєшся ті куди? Ну хлопець, так робіть. А, во, окурка на місце. Не наближайся. Ой. Логисты и Локи, а? Хлін тамака злякався. Ти дівчина японська. Ну зараз же ж морф працював чи ні? Мені хоч переконатися. Зміна голоса. 2 рази я запускав. А, добре, добре, дякую. Дождіться. Ну, якось зараз треба буде послухати. До бази тільки долетім. Ой! Не, ну циклоп, конечно, тут така смакче бібо. Просто смокче. Через те, що не може так розогнатися, як курка з гаком. Ой-ой-ой. Перелетел. Давай, боже, не удивляй мне головы. Welcome. Ну так, так. Так, заходи. О, там Карамон наче робить, та не зовсім дурне. Ну ти дякуєшся ті куди? Ну хлопець, так робіть. Ну, все ж таки подленку, это ось видатна ідея. То, що треба. Покутами планирую, конечно. Или... А куди я складав гриби? Мені зараз місця там нема. Я ж кудись викладав гриби. На. Обшук шафок. Труби. Ну, я просто мог їх розмарнувати усе. Було бить. Божухна. А чекай. Я щось бачу.
З того, што магло б дапамагчы з гэтым усім. Медны дрот? Ну. Сколько меди сюда спотребится? Вот кожный шафу знак поначаплять. А, все ж таки скончилися цалкам. Ну, просто я думаю, мабуть, там окрешта її. Ой. Ой. Я ось обшукав. Ладно, няхай тут така будуть пакуль што. Не, трэба крыху выкласці і пачаць вырабляць ось тыя хімікаты. Вырабляць соля. А, кислоту мы вырабляем. А, высадить. Так, зовнішній розсадник. Давайте стану. Seek fluid intake. Давайте поглядим, ці... Две пакуль усталю. Так, ну ты казала, на гэтай пляцоўкі можна. Ну, до речі, неблагая думка. Можна сюди усталяваць. Няроўна. Ну, я памятаю, що там у Кайо яшчэ удобны рассаднік. Але я не хочу туди нічого высаджваць. Ну, давай размешчаем. Зусім роўна. Ніяк. Не. Ладно. Больш-менш. А, так, я грибы выклал. Приходит на годину. Да не настолько еще погано. А, мені ж в кишені хватить. Vital signs stabilizing. Да ну, я не натисну уже. Ну, я пам'ятаю, що я їх туди висаджував. Ну ось, їх одразу можна взяти. Мені подається, вони не помножаються. Давайте зайдемо зараз в акваріум, поглядимо. Один гриб. Это просто, напевно, все ж таки як прикраса йде. Так подається. Ну, праз певний термін поглядім, що там звонку буде.
Мабыць, у выпадку, калі яны ўсё ж таки памнажаюцца, трэба тады не цалкам усё так запхаць. А на палову. Потом будзе бачна. Будуць яны памнажацца ці не. Так, хлоридная кислота ў шафку. Ось, яна якраз і скончылася. Добра ўсё ж таки, што пагрыбы злёталі, не толькі дзеля таго, каб ад солі пазбавіцца. Дзеля гэтага. Так, спачатку, напэўна, ўсё ж таки фруктики. Так, напіліся через іх, зараз у рэактары. Но, між іншым, энергіі зараз ужо амаль максимум. Ага. Ну, так, навошта я адсюль выходжу? Нічога не выкарысталася. Прыгажосці б, канешне, навесці, а то ўсё ў асноўным парожняе, но не буду пакуль душыць гэтым усім. Паплывем лепей. Я ж усё зрачку дастаў. Не ўсё. Так, 5 вялізных і 10-4 маленьких. Так, уранініт. Де? Добра. Пайшлі паркаваць рачкам. Ну так, так. Хіба, конечно, потрапіць всередину, это та яшчэ прыгода. О, есть. Captain, all systems online. Так, ну что, включаем светло. Ды поплыли. Я все ж таки мяркую, мабыць, кудысьці на левый бок поплыть. На сход. Ці на поўнач. А дзе компас? А, во. Уж я на яго гляжу. Які он хуткі, божухна. Плыли на поўнач, пошукаем якія-нибудь пячоры. Attic flagged. Emergency speed. Warning. Vessel captured. Excessive noise. Перагрэву хоць не будзе? Ну вось, я ж так і збіраўся. Все по пляну робім.
Ну, пакуль я хочу доплыть кудись. Warning. Engine overheat. А где сачыць за тэмпературай рухавіка? Я толькі шум тут бачу паказчык. Так, не тое. Локатор. Ну зараз ён спатрэбіцца, каб знайсці пячэру. Мірна гучнасць. Та пафігу. Які ён павольны. Warning. Engine overheat. А энергія хутка марнуецца. Ой-ой. Ну так, карыстанне шалёнае. А доўга яно будзе тушыць? Extinguished. Air scrubbers initiated. Вімкнув очищувачі. Ну, між іншим, могло б і підладаватися. Тепленько було. Батарейки. Ладно. Коли незвичайної хуткості. Де зашить за показчиком температури рухавіку? Я не бачу нічого. Доплыть бы до якого-нибудь вулкану, там подладавались бы. Да уж, циклоп мне, конечно, не вельми подобается. А що гэта? Що гэта жоўтенькая, чырвоненькая? Гэта ворожыя рыбкі? Ой, ну так. Означае ворага. Чырвоныя, хто нас убачыў? Напад істоты. Ну і що я, по-твоему... я вось магу што зрабіць. Ужух на 40%. $39. Да дзе-будь хоць... Я што таке бачыў, штосьці вось такое. З патрэбнага... Є крыніца цяпла. Ну, пашлі нымся тут пакуль будзе ладавацца. Оп. Давайте пакуль паназіраем. Рухавік же ж выключыўся. Так, спыняем. Святло выключаем. Глядзім. Ладуецца ці не? Ой, не. Ну ідзе.
Ідзе сілкаванне. На што я той модуль усталёўваў? А, о, пайшло 35. Гэта надоўга. Да. Ось вам і каўбаска. Якая там звонку тэмпература хоць? Я ж магу без гэтага паглядзець? Не магу. Весне вельмі такая файная крыніца цеплыне. Тридцать 36%. Ой-ой-ой. Не глядзі сюды. Нема тут кампу. Не прыкмеціла нас. Да. Я ў шоках. Ahead flagged. Emergencies. Ahead low. Rig for silent running. Боже, ну просто на вачах знікае энергія. А это что? Что? Что отбывается? Что такое? Engine powering down. Не разумею. Бесшумный режим так означается? Тихий режим. Які у нас модулі усталювані? Енергоощадна, відпрацьована теплена енергія, тепловий реактор. Я шалею. Та бок я на сілкаванні все, що мог, промацаваў. Які ён бескарысны. Ніякі ж рэактар сюды не ўсталюеш, нічога такога. Ну, биореактор, конечно, был опенбой. Кці. Сонячные панели тут безсенсовно в любом выпадку.
То грукоче. Стан добре. Як же я незадоволений гэтым циклопом. Powering up. Rig for Cylon running. Мабуть, тихий режим столько энергии марнуе. Что гэта? Что это за показчики? Что это? Ці я... А, я напевно занадто... Впливо. Незручно, конечно, світло включать. Угу. Гідролокатор, напевно, стільки сілкування жир. Типу треба на ліхтарах плить. Ну я все ж таки поки що не розумію, де що. Ага. Клішник, блін. Ну так. Темы. Ой, позаду некая істота. Ось гэта я да часу, конечно, уключаў. Шчыт. 10%. 6. Трасса. Вось гэта шчыт, канешне. Ну ўсё, мы зараз спынімся. Да манаў я той циклоп, божухна, у месца одно. Да пайшла ты ў сраку, рыбка. Ну що, ми тонем. Дякую, циклоп. Яно вибухне зараз? Я заховався, так. А курку вы так само знищили, чи що? Ты что, некая прорва, ці что? Я не могу ее догнать, она падает, подается. Все еще.
Ну, зараз прийдеться у меню виходить. Без захоплення. Мені просто цікаво, тут так одно є. Загрузили на глибиня, тепер становить 1700. Ну, курки капці. Ну, отримлюється, я кудись за межу виплав. Некая бесконцесть. Две тысячи метров. А тамака нічого і не буде. По логіці, конечно, повинно бути, але не буде. Да. Ну, сейвскам. Ну, просто столько, конечно, ресурсов было змарновано на циклопа, на курку, на ўсё гэта. Да. А я шалею. Ну, атрымліваецца, на поўнач нічога няма. Ahead slow. Але калі прапрыць за Аўрору, я ж туды амаль што не плаваў. На захад. А, святло ўключнае. Не, цемры. Ahead standard. Дзе Аўрорачка? А, во. Не, гэта поўдзень, ба. Памыліўся. Ё-мае. Ну, карацей, трэба без гідралакатара плыць. Эта энергія не псуецца. Так, напэўна, прыйдзецца зараз адрамантавацца. Не. Engine powering down. А, що? А стан уже добре? Яно самаремонтується, чи що? Engine powering up.
Ну, альбо асобна, альбо 11 тут, так, конечно, зручно зрабілі пресеты акенцаў. Маляваночки. А, ну у 10 такого нема. Не, ёй нарм гэтай рыбкі? А, о, адчапілася. Ну что, полетели, отрыгливаетесь? Что? Что это отбывается такое? Да ты задяўбеш, но! Не, но гэты шчыт, ён занадта шмат энергіі. Да чапись ты, шматок лайна! Чапіть, кажу. Курва. External hull damage detected. Пошкодження корпусу. Чапіть, кажу. Боже, ну якое оно упартое, ну? Не, ну ты поглянь. Просто поглянь на гэтае лайно. Да, ну Не. Warning, fire detected. Fire neutralization system active. зараз науку загінем. Я гэты цыклоп просто... Ну, ось зрозуміло. Extinguished. Air scrubbers initiated. Warning, creature attack. Ну просто отчапись ад мяне, ты шмат лайна. Warning, external hull damage detected. То бок звонку трэба рамантаваць. Ага. Ну зараз да Аўроры, конечно, маглі далучыцца. Агульная сцена яшчэ. Што, адрамантавалі? Some systems need attention. Якія сістэмы? А, ё-моё. Ага. Не адрамантавалі. Ідзе яшчэ. А, вот, бачу. Welcome aboard, Captain. All systems online.
Engine powering up. Rig for Cylon running. Ahead slow. Прям кудись глибіє. Ще. На якої ми глибині? 250, йоне. Ну, сміх. Гэта таксама вельмі няўдалая спроба. Трасса. Без гідралакатару, канешне, ну, складана праплыць. А ён сілкаванне і жрэ проста як шалёны. Сямнадцать соткаў. Ну і скончыцца энергія, што рабіць? Engine powering down. Ну я хв. Мне зараз не дапаможа ніяк аднавіць нічога. Чомусь святло тут таке, глядзіш на тое, що я адключыў яго. Десять адсоткаў. На звонку.
Шукаємо тут печеру ніяку чи ні. Ось. Страта энергии, конечно, не зусім шалёная на этом циклопе. Это межа мапы. Ты шо, няўжо мне толькі ў адным накірунку плыць? Ну, гэта мяжа мапы. Не, ну ніяк не цікава. Толькі одну буйную печеру знайшов. Який сенс кудись плыть? Вообще. А якія квесты? У мяне няма ніякіх квестаў, я не ведаю. На радіо ўжо нічога не прыходзіць. Зразумець, куди на тую выспу. І яшчэ куди? 11. Телепорт, альбо ось та брама. Ну, карацей, метода з ладаваннем гэтай батарэі, яна не працуе. Ну, тут така захрасля. Толькі ў выніку 9%, яшчэ горш стала. Ладно. Давайте яшчэ раз сейвскам. Плывем у тыя пячоры. Не, можна. Напэўна, зараз і прыйдзецца нарабіць. Што я не разлічваў, што такое лайно будзе сілкаваннем. Так, а дзе мы? Так, ну, па-першае, святло выключыць. Ага, ровно назад трэба плыць. Ahead slow. Ahead standard. Атрымліваецца, будзе шафа ў нас пад батарэі. Але каб столькі іх нарабіць, гэта трэба купа медзі. Невядомы код, що з цукерачкамі. Engine powering down. Мя-мя-мя. Мяу, мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу.
Що я мог зробити, каб заўсёды бачыць, якім стане ў мяне праграма? Если я бачыў, каб заўсёды на першым пляне было, можна было абраць. Если ж я такое бачу. А, ось. Welcome aboard, Captain. All systems online.
Що? Так, мусіла запрацаваць. Яно можа іншым часам збіцца через гэтую вось праграму. Вітаю, вітаю. Я хаваю просто на якім моманце у мяне все змарнавалася, сапсавалася. Вітаю, вітаю. Гуня няблага, но былі некаторыя пытанні да будаўніцтва. Ну і яшчэ у нас зараз даволі няўдалае знаёмства з цыклопам было. Не спадабалася, як ён хутка энергію жрэ. Кит. Не, я не выключаў, я новости раз гэтую праграму голосамі можа іншым часам сапсавацца. Мне каб запрацаваў мікрафон, трэба адчыніць панелю гуку менавіта на, ну, панелю кіравання гукам на вокладцы, дзе мікрафоны. Так, куды я грыбы пхаў? Куды пэўна? І што да іх пхаў? Я іх высадзіў. Так, я пакуль сюды пхаю гэтай грыбочкі. Дзякую, дзякую. Ну, насамрэч, ужо я беларуская шаполка, больш за 20 стрымераў. Ну, просто нас цяжка адшукаць, таму што нас трэба шукаць па тэгах. І па фільтру мовы, які Twitch не хоча дадаваць. Ну, альбо не звяртаю ўвагі. Бо не досыць шмат нас. Так, трэба. Ты зараз-то за вядомых абставін просто паскудства карыстацца сіянскім. Глядзі ў мяне, не ведаю, дзе мы, хто ты. Дзякуй за фоллоу. Мы ж запрашаем. Дзякуй за падтрымку. Ох, зараз наробім батарэек, пад цыклопа. Так, ну нам спатрэбіцца яшчэ гума. Што яшчэ? Ну толькі гума і спатрэбіцца. Шмат батарэек. Так, ладно, пакрыху марную медзь, якую я назбіраў. Я просто зараз хачу шафку на цыклопе паскладаць шмат батарэй, а то мы ўжо другі раз, ну, зараз скамілі, канешне, другі раз сталіся без энергіі на цыклопе. Першы раз наогул патанулі. Тамак, дзве не вельмі ветлівыя рыбкі нас сустрэлі, і мы яшчэ да мяжы мапы даплылі і просто патанулі. Я нават паспрабаваў дагнаць курку, гэта рачок я так абазваў. Так, нізкі. Я вось, у мяне з галавы вылецела назва. Лічна тое, што трек і возьме ты ўсё. Так, грибы зараз сабраць. Чакай, куды я купил? Что? Я по 2 шафах распахал. Угу. Взял? Тыры-ты-тым. Ну что, грибы скончились. Ну, батарея, конечно, не нарабил. Ой, выпадковый ліхтар.
Кінку меді викладаю. Зараз будемо збирати ось ті жовті рослини. І робити гуму. Добре, що я не побач, але напевно вже ніжмат застанеться. Усьо тут таке висмокчим хутко. Welcome aboard, Captain. Математиками. Прикольно. Прикольно. Ага. Так, гуми на рабіля. Одночасово незадоволена, зацікавлена, у шоках і не подобається. Який же це стан? Ну, так. Это можно. Ні. Так, зачекай. Спочатку гуми треба. Щоб не збирати. Зараз би яких-нибудь смаколика. Двели, конечно, сегодня с водой. Я сам амаль жир. Все это растет, что у крам еще не сходил. Не хотів сказати. Мені щось так подається, що нічого не змінилося. Ну так. Команда пришпильная. Банда роботі. Ну, у другий бок я не працюю. Добраніч. Доброго відпочинку. Якось ще вітав. Заходьте ще. Так. А батареек то звичайних не шмат. А чого нам грибов ще не збирати тоді?
Якую? Она хоть ніяк заборонкой не будет, там змешанная, так кажучи. Чи ти маєш на увазі те, що ось через кличник, бля, гэта лаянка. І цукінга все. Ага, як це не було в житті. І цукінг сіва продлісмить. Альбо на Крестанской. Ну, лічиш, ти ж, до речі, кліпував момент, коли я на Крестанській розмовляв. Олег Дибра за заборну гон. Так. Що змінюється? Так. А, угу. Да ё-моё, я ж хотел звичайних батареїк поболять, ні. Ладно. Прикольно повнохопі, хоч. Я ж такого батарею не виклав? Не виклав. О, медіа малі осталося. Ну, ось так пригода з батареями. Чому двери не зачинились, я не розумію. Welcome aboard, Captain. All systems online. Ну що, цяперка приблизно подрихтована. Зараз запаркуємо курку. Скажи ні спаму. Криштові фільтри млекоєзерів відкривають чат у чистоті. Дай ще кілька модераторів і ваш чат буде як укриття від спаму. Ну, цяперка можна заховатися. Я зараз ще на латочки дійду, вибачаюся. Ты забыла добавить не боньки? Ну пробегай просто, и все, я на не поспею пострелить. Хутенько, бежи и все на шуте. Так, ну, покуль... Ой.
Что это за червяки такие? Ой, боже ты. Ой, какая физика. Ой, боже. Як удало это древо тут лежать. Ой-ой. Ось гэта мы нагарнуліся. Наткнуліся. Новости пробыли. Что? Это навод не Дида? Что это такое? Ну, 97! Не, я не заковался. Не. Не. Ніка еротика прийшла. Презентація, ти шокат. Тебе лапки его ще лагає. Да не. Что, F? Ну шо ти прийшов? Ну и? Ну откуль ты тут так... Зрозуміло. Ага, все бачу. Кирилл, я тебе чую, сука! Дякую. Де ти, блядь? Я підпалила хуйню! Наша ти це? Цікаво, я можу їсти у повітря? Як тобі ігруля? Ти мені Ай-яй-яй! ти мені рекомендує на основі дігрів. Мені дуже подобається. Що сталося? Для чого так я на платері кажу? Цікаво, а можна їсти у повітря? Поїв. Бейте, бейте її. Ты с На голову лестница. А, блин, ты с рыбёкой. А где рыбёка? На подлозе. Бей, бей, бей. Не забей. Я его забью. Выпадково. Трава. А кто? Я, напевно, гэты модифицер шиповості перезагрузил, ці что? Ой, просто мем нейки. Ладно, до хуйни. Ой. Додатковий запит на конт командаў, якія яшчэ ёсць да аватара. Там каш еш пасядзець, штосьці яшчэ такое розненькае.
Полювання. І хана. І хана. Ну куди ти побіжала? Пахощі запалюй і наверх. Запалила пахощі наверх бігом. Та я запуталась, я не бачу ніхуя! Ну, я на усіх притягнув. Бачить без фонарика. А, так ти на Fire Exit пішов? Локі? Ну, ай, нет, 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 нет. Прямо просто. А, я что, живая? А куда она? Боже. Рацию дайте. Ой, вибачаюсь. Короче, не было чего. Знайшов варені. Пожар приху. Хто таке? Застримався крахом. Так, я бачу, сержант прийшов. Сержант, вітаночки. Раді бачить. Як справи? Бачили. Дом праца. Все, есть код. Так, есть. Да, звук уже делайся, ну. Ну нічого. Після стриму буде що поїсти, але... Ці увечері, то все ж таки у краму треба сходити. Так, ми зараз притягнули шмат батарей. Надеюсь, этого больше-меньше хопить. А я незвичайний кот. Щось не треба тут. Гэты шиї, ён нават про ураган вам нічого не адказаў. Я б яму не давяраў. Так, нам у той бок. Чэрга клічнік SQ. Але справа ў тым, што зараз у чэргі нічога няма. Ну, альбо так, альбо чэрга. А вы штосьці замаўлялі, ці я пропусціў? Я просто з телефону включыў. Більш не бачу. Ні, не бачу. Щось замовляли. Ставив. Ну, яно повинно було... Бачу. Я не зрозумів, що це. Ага. Так, чекай. Ну, повинно там бути. Зараз погляжу на сторонку. Во, есть. Ну, просто ж мне треба уключить эту сторонку. Сказав, що спершу спробує, оно не пойде, и оно потребует перезавантажить, да? А не, пошло. Ну за що? Тепер перепроходите все Half-Life і зновку? Ну так. Там якось чутки знову нової хвилі чуток пайшла про третю халфу.
Що, по типу нарешті там якось щось Valve уже почала робити. Я ще сумніваюся. У капчику ні. Заўсёды толькі сінгл. Та ліха його веде. 10 месяц тому гэта было гэтыя чуткі былі. Не, ні першу, ні другую капчику я не проходзіў. Ну, то ж моды нейкія трэба. Ну, мабуть. Ні. У самой гульне падтрымліваецца. Я памятаю толькі бойкі на Crossfire вось гэтыя, ну, у першай частцы, а ў другую, калі я гуляў, ну, версіі з дыскаў з усімі адпаведнымі. Ну, у Steam у мяне ўсё я з франшызы Half-Life. Не памятаю, дзе там какая я... Ну, першую, конечно, обновили в листопаде минулого года. Типа разминул. Не памятаю. ВНК. Ой. Ну, гучыць як назва моду. Бо ў меню я такого не памятаю. Так, я хоть не пашкодзіў. Да. Шо грукоча? Хто до нас прыйшоў? Хто ў дзверы стукае? Рукае? А, асобная гульня? А я сумняваюся, што я змагу набыць. Хутчэй за ўсё, у краме я халку не магу пабачыць. Якось... Выглядаецца я на ёй? А, не, магу. Так, тады. А, ну з другого боку, край-эфір, я ж... О, так. Half-Life. Альбо просто свинка. Якось. Ці гэта ти маєш на увазі майстерню Steam? Ну, я через пошук зараз спробую. І Свен, і Сван. Нічого. Так, ладно. І... Вийти. Да ладно. Это уже... Бо... Не, ну коли знаєш так, все ж таки. Half-Life 2. Downfall, Shield, Escape, там. Гэта яно з майстерні мяне пхае, ці што? Henry's Great Escape from Cisterna. Боже. Я ж не бачу. Может, ладно. Да мне просто самому цікаво стало. Ой, не тое. Толькі энергії змарнаваў шмат. Да
Та що грукочете? Мє-мє-мє-мє. А, так, ну-ка ж тоді зараз. Ага, так, есть. Так, додав до бібліотеки. А що, там ака більше за 2 гульці може бути, а кольки? Значено. Якось гульцов. Ну ладно. А, синергія. Ага. Та нічого буває. Я сам ну, погадав. А де? Так, ладно. А, да, по посилці. Ага. А другий гулець в залі ж не може гуляти. Ладно. Що, ну да. Дякую. Ну, тоді треба як-небудь погуляти. Хоть уже и проходили все халфы на стримах, а Лев Капчику еще не проходили. А, не оригинальная. Что? Чому ми криху перекольнулись, не подалось? Бывает. Угу. А синергия... Не смогла подскочить. А, ну... Ну, у сутності то як моди, ну, напевно, все ж таки тоді. Справного зроду повинні бути. Я хоч протиснуся сюди, чи як? Та що так тесно тут таке? Каточок над там шмаджер. Именно такой эпизод 1 чи эпизод 2? Ага. Для мене неможливо. Як його? Слово забився. На М. А, мылится, у него. Ну
Ну так, норм так пожер. Да ты задел Бетти, ё-моё. Так, вертаю музыку. А, на ПКМ можно было лихтарь включить, ё-моё, а я до кнопки полз. Ик. Напэўна, з гэтай пячоры мы якраз таки праплывалі да нейкай лавы. Ужухна. Ну добра, што не стан не псуецца ад таго, што я тут лясаюсь аб штосьці. А у Портал мы гулялі ў капчыку з Локі, менавіта капную частку праходзілі і ўсё. Ой, ты нагадаў, божухна, я ж зараз не вытрымаю, пайду ў першы Портал. Першы я не памятаю, праходзіў я цалкам, не праходзіў калісьці асобна. А соло частку другой мы не праходзілі. Но RTX на стрымах я не ўпэўнены, што выцягне. А там яно як? Яно просто ў гульні абіраецца, ці паглядзець, там нейкая асобная версія ідзе. Так, Портал. Так, сторонку гульні. Ты за якую частку кажаш, за першую ці за другую? Ого! Каму цікава, зараз, хто не гуляў у Портал, зараз на першы Портал шалёныя зніжкі. 63 цэнты. А што яшчэ за First Slice? Што за First Slice? Хто ведае? На першы Портал, ага. Так, другі. Ну, між іншым, тут така выява выглядае, нібыццам з RTX. Ну, гэта RTX. Гэта пра мяне. Final Hours. Ну, і на другі Портал зніжкі шалёныя. А, яны прадаюць... Усё, я зразумеў, яны бандл Half-Life прадаюць. Бандл Valve. Ну, я ўжо калісьці набываў. Навошта дадаваць на аккаунт, калі ў мяне набытая? А, Team Fortress, ну, ён так бесплатны. І Dota. Ну, карацей, каму цікава, ось, кого чамусьці няма Valve паку, зараз прадаецца. Колькі ён там каштуе зараз у арыгінале? Я ж не пабачу. О, не ў арыгінале, а зараз на зніжках гэты бандл. Так, а я хацеў паглядзець скарочкі з першага. Ну і тут така падобна на тое, што RTX підвятле. Это недакладна. Ну вось па скриншотах другого дакладна так. Не, першы... Не, з RTX, так. Гэта RTX. Ну да, будзе хто атрымліваць мадэлі. Дуже гарних мода. Ти за якія кажеш?
Щось по ўражаннях насамрэч прасцей тут і на рачку перасоўвацца, чым на гэтым цыклопе. Actual Revolution. Ой. Так, Top Application. А, ну ён сінглплеерны. Ну, таксама, ну, карацей, на модах таксама адразу прычапілі RTX, я бачу. А другі які? Я просто 5% позитивных отгуков. Сорок новых головоломок. Не, ну то, что яны показывать, было у другим портале. И распрацоўшчыкі другого портала тут как крыху подскрали. Распаковки з то. Waiting Paint Dry, але это навіть не близко із тим, що я тобі зараз кину. Ми просто об усі стіни печори б'ємось. Так, а мабуть я сюди даремно заплив. Трапезія рето. А, гэта мод до Half-Life атрымліваецца. Да портала. Ну, нейкую... А, не, гэта звычайны шрутнік крыху перароблены не быццам бы. Нейкі новы пісталет. Звычайны пісталет. І що, так само прамяніць? Не падаецца. Тут така не падобна на гэтай уяве. Тут така... То есть ее такая отбитки, подобные на RTX. Не, тут без RTX. Накладно. И тут такая. Чекай, а по гэтых скринах мы по типу гуляем за менавіта комбайном, я так разумею. А, ну так, как комбайн. Угу. Ну, каб зразумець сюжэт, трэба непагана ангельскай валодаць, канешне. Дзякую за парады. Engine powering down. Так, ну я так мяркую, можна паспрабаваць кудысь павандраваць. Дакладней крыху вернуцца назад, узяць з шафы гэтыя панелькі
Бо мне падаецца, дзесьці пазаду было патрэбнае нам увойсце. Бжух, ну у мяне левая вушка нарэшце чую аднолькава. Амаль аднолькава. Calorie intake recommended. Ой, зжэрце. Так, зараз вернемся. Доўга мы плылі. Да ж, циклоп, конечно, хех. Welcome aboard, Captain. All systems online. Vital signs stabilizing. Все, нажерліся, адзінку вадзіцы. Да падарожжа гатовыя. Панелі на колбасе, що? Я так сказав? А що я мав на увазі? Хто гэта кота разбере? Ну, какое-то лайно тут кашлендается. Не пачынай нават. Та вядома, я жніцу кажу. Ці ўсё ж таки гэта глыбей было? Напэўна, дарэмна я пакуль выйшаў. Трэба далей праплыць, а дзесьці там, как гэта было. Так, гэта было далей. Зараз да циклопа вяртаемся, да каўбаски. Так, я ўжо прагадаў. Эх, эти. Да ё-моё. Навокал гэтыя жняцы. Дурные. Ну так. Не, чакай, гэта я ж на апошні усталяваў, а тамака, дзе дзверы былі зачыненыя, вось тамака я не усталёўваў. Я ж хачу да дзвярэй. Engine powering up. Ahead slow. У мяне адзін маяк быў. Що на другі патрэбна? Медь титан, ага. Rig for silent running.
Ну, буду пригадувати, отримую. Ага, тихий режим отключає світло. Heads down. Rig for silent ahead slow. Неприемная змеюка. Мы коли сегодня первый раз поплыли, здесь сустрели две таких и потонули. Ну, будь я на корке, я б хутенько їх альбо ад їх утек, альбо б это самое оттягнул бы їх. Злякав. Але справа в тому, що ми не на її. Ну так дурне. Можна сказати. Ну, насамрэч, я ж потім погодився, що, мабуть, варто накраутити. Але забився у виніку. А де не робиться-то хоч? Угу. Атрымліваецца, мне трэба было яшчэ зрабіць, напэўна, модуль камп'ютер вось гэты палепшыўшы. Ага, зрабіў бы я яго. Один скам. Чому нельга тут так вырабляць, ну? Engine powering down. Ладно, пайсці, напэўна, зараз на курку. 2 кіла, іншую з цукерачкамі. Так, ой, як ж не забывацца. Поліпшення, циклоп, поліпшення, частина селя. Зовнішнє. І то, так, сюди. Розташований маяк. Меч там. Звертати увагу на меч треба.
Нават не спрабуе. Ну і що? І чаго ты хочаш дабіцца? Ну ты бессмяротная ці куды? Ну насамрэч бессмяротная ж, ну. О, не спадабалася, уплыла. Мяне батарэйкі ёй, я магу падрамантаваць. Ты ў выніку будзеш смактаць бібу. Рыбка. Леці. Ну ладно. Месца у нас є, куди хоч запхаць. Ну, тут камедії не будзе. Незвычайныя каменьчыкі патрэбныя. Трэба ж, каб яны пачалі думаць, але так не адбудзецца золата, ёма. Мабыць, падагнаць у гэты бок цыклопа. Тут такая крыніца цяпла. А, можа нават не туды, а сюды его. І крыніцы крыху назад пасунуць. Welcome aboard, Captain. All systems online. Engine powering up. Rig for silent running. Ці ўсё ж таки да куркі лепей. А рыбка наогул уцякла, ты паглянь. Не спадабалася яе, калі яе сверліць. Engine powering down. А, чым рэжым выключыць? Ну ўсё, пайшло ладавацца пакрыху. Ой, спекотненько. Цяперака пайшлі шукаць матэрыялы пад гэтую самую. Ну як? Ёперна! Ты адкуль там ака з'явілася са скалы? Ты ў адэкваце, рыбка? Што гэта? Да. Хьюстон у нас примарная рыбка.
Так, что это такое? Никель, ладно. Возьмем. Дайте мне крыху меди. Песчаник. Алмаз. Это все, конечно, выдатно. Покушаюсь. Няўжо няма звычайнага каменьчыка? Давай дадам гэта. Правакуюць мяне. Гэта. Так. И... Есть. Дадал. Ну, калі ты маеш на ўвазе менавіта гэты цыклоп, каўбаску, на жаль, не. Ты ніякіх рэактараў дадаць нельга. О, магніціць сюды. На золото. Мне придется зараз до курки вертаться. Паветр ж кончуецца. Ну, тамака вырошчваецца ежа. Ёшавкі, у якія можна тамака было паўсталёўваць, я паўсталёўваў. Пашырныя ёмішчы. Яшчэ тамака можна перавозіць рычка гэтага. Таму сэнс ём. Але, канешне, штука нязручная, мае шмат пытанняў да яе. І зноўку скрозь тэкстуры паплыла. Адекватная цалкам рыбка. А, ну так. Тут такие рэшткі пачвар. Шалёныя па памерах. Ты далёка не першы, якую мы бачылі. Маю надзею, што будзе жыла медзі, если тут такая. А, дарэчы, гэта ж титан у нас, так? А, ну там яшчэ станцыя крауту, прамацавання, купу вады я туды перацягнуў, яшчэ станцыя да прамацавання, казаў, станцыя, якая аптэчкі вытаўляе. Ці шмат усяго карыснага. В сэнсе ўжо месца няма. Пожухна.
Ну хто не, ну каб ну хто його веде між іншим? Мабуть, так. Ой, не, дурная думка була. Там не збирали. Головне зараз медь знайти. Это сребра. О, я знайшов эту штуку. Я не бачыў мест, каб кудысьці можна было прамацаваць гэтыя панелі. Ага, ну тое, што цераз адсутнасць адной адзінкі медзі я не магу усталяваць маяк. Шукаю. Але нема. Ну, надзеі ўжо на звычайныя каменьчыкі няма. Ён надзея на жылу медзі, якая іншым часам усё ж таки на нейкай глыбіні трапляецца. Ну, тут только, мабыць, занадта глыбока. Але, падаецца, я бачыў, мабыць, і глыбей крыху, калі ўжо лава была. О, ёсць звычайны каменьчык. О, адзінка медзі ёсць. На чымсь мне яшчэ патрэбнае было, я ўжо забыўся. Батареек я мог нарабіць, разміць. Бо я ж грыбы-то не выклаў. Ёперны карась. Да чапіш, ну. Так, ё-моё. Гэта іншая рыбка была. Ладно, зробім маяк, ліхазім. Зараз папаўзлі па цыклопа. Уи! Паглядзім, наколькі ён там заладаваўся, дарэчы. Welcome aboard, Captain. All systems online. Ой, а як уеміш ты паглядзець? О, відчинити вміст ще. Добре. Що?
Так, маємо плюс маяк. Тоді в эту шафку запхаємо ресурси, які здобули. І гриби, які я забився викласти. Мгм. Давать не буду. Так, есть. Маяк зробив. Ну що, на кольки ти підладувався? 56% божух на ледь 20% зладувалося. Ну, мабуть, конечно, коли вже на глибині узлової достанемося, буде лепей ладуватися. Engine powering up. Rig for Cylon running. Seek fluid intake. Добавился. Ну ладно, уже доплывем, поезжрем, еще это жрунькаем. Ну, мяркую, можно набрать хуткости. Ё-моё. Ну шо ж ты, где убежишься, рыбка, у шкла? Ahead slow engine powering down. Есть. А, это звонку так осветлило нам. Середины, все. Vital signs stabilizing. Ну, бач, не заросло еще это древо. Добре, что 3 высадил. Но я пока компенсую, экономлю воду, я обновляю водицу выключно через воды. Это... Ну, насамрэч пожарьте, конечно, их хапіло просто. Ось компенсовать водицу пока что. Но ведь не то как. Есть. Аптечку, до речі, забрати треба покласти. Там як виробляють аптечки. Не, ну коли компенсовать воду, то, бач, я уже 2 древа обжер. Так, давайте маяк каля того ось усталяем. Щось я сумніваюся, що купить нам 2 этих биток. Если зробить. Ой, що я роблю? Чому я іншим боком устрілював? А, во. Ой, діри.
Ну и... На панели не выносят в этой дошке. А, о! Есть. Рисовала. Ага. Одной хапела, добра. А я думал, тут кто-то на кожний слуп это треба зробити. А рачок туди зойде ці ні? Я його подганіў бліжэй, напэўна, каб просто падыхаць было. Ну, тут так нічым у нас ладавацца не будзе, тут так цеплыні няма, на жаль. Я ж не зайду, напэўна, рэшкам сюды. Зайшоў. Добра. Шкодзіся нема вады. Я зараз у вадзіцы. Нейкія майстэрні ці мікраскопы. Нейкія істоты. Іонны куб. Термінал з відомасцямі. Integrating new PDA data. Размноження тварин. Ну-кась. Ну і куди гэта запхала? Наземні відомості. Відомості з терміналів. Размноження тварин. Учерпні дослідницькі відомості про місцевих тварин. Особлива увага приділена їхнім способом розмноження. Отримані головні висновки. Позаземці з'ясували, що місцеві тварини є одностатевими. Вони спостерігали за безстатевим розмноженням тварин. Усі здорові особини мали здатність до яйцевідкладання. А яйця зазвичай потребують генетичного матеріалу другої особини такого самого виду. У рідкісних випадках потрібна була тільки одна особина, тоді еволюційне відхилення відбувалося під впливом оточення. Дослідження, схоже, зосереджувалося на умовах інкубації та вилуплення, а також на генетичній мінливості між матір'ю та дитиною. Ну, я так и подозревал, что іншопланетники тут так само все досліджували. Пошкоджений якірний трос. Ці грубі троси призначені кріпити сусідню споруду до навколишніх печерних стін. Ну, это коли ми рештки іншопланетних кораблів бачили, там як сканували. Внаслідок пошкодження деяких тросів споруда впала на дно. Розрахунки здавано свідчать, що для западіння таких пошкоджень необхідна ударна сила величиною понад 300 тонн. Ще не дослідували місцеві форми життя. І що, я повинен гэта забрать? Іонний куб. Боже ж двери. Но яны не адчыняліся. Ну хоть маленькие. Но у даследніцкай я не бачу, куды гэта штосьці можна прамацаваць, гэта іонныя кубы. Такая миленькая
маленькая рыбка всередине. Ладно, выходим отсюда. Напэўна, пайшлі да таго караблю, таму што я не бачу, што тут такое штосьці яшчэ можна зрабіць. Гэтыя слупы аглядзець. Якія яны падозрыльныя, канешне. А вы дадзіце мне плітку забраць ці не? Кіраванне сілавым полем. Альера. Это по типу некий ліхтар, просто так подлучений, усё око посвятить. Не, усё ж таки гэтая рыбка выглядае неживой. Щось мне так подказывае. Хе-хе. Так, а где я курку покинул? Чи она... Может, тут просто неоднозначно было. Возникает эта метка, и я губляю. Мне падаецца, я яшчэ бачу, што іх вырытаўляць можна. Да купіць мне галаву дзе ўсе, давай, паркуйся. All systems online. Якось... Ну, помаранчевая дошечка, ионный куб и 2 никелем. А никель я один взял. Находил. Ну ничего, я его тут копаю нахоплять. Engine powering up. Чекай, мабуть, треба зараз виготовити эту дошечку. І на ті слупи, які, де був нікель усталювати. Powering down. Зараз на курку. Здолу повинен бути нікель. Така мусить хутенько зробимо і поглядимо. Так, это титан. Угу. Чим треба все ж таки соскокнуть туди, де ми вперше були. Ну, зараз я нікель шукаю. Нікель потрібно зробити ту ж плітку, яку ми вже зробили. Хочу поглядіти, чи отримається гэтай пліткі там акаші прамацаваць кудысьці.
Ну ладно. Наша рация. Так, шафуем. А там яка іншапланетная. Ось мы там бачыў, не бачыў, мы цераз дзверы выходзілі. Ось яна, ну, у сутнасці як ключ, просто спыняла сілавое поле. Как усярэдзіну патрапіць. Нейкая іншапланетная даследніцкая была мясцовых форм жыцця. Так, яшчэ титан. Ой. Ой. Катista. А, вось гнікель. Мабыць, я пропусціў, там, кажа, падобныя камяні былі, але я падумаў, што гэта срэбра. Не. Нікога жывого... Не, ну як нікога жывога мы не сустракалі? Рыбак мы сустракалі. Вельмі такіх жывых. Настолькі жывых, що ж не спадабалася. Що, месца скончылось? Так, я выскакну, перакіну ўсё ў рыштунак. У кішэні. Курка яна ж збірае аўтаматычна адразу свой выты багажнік. Не, ну мы ж не ў Скайрыме, каб каджытаў бачыць. Каджытаў. Што ты разравелася? Это твой нікель? Навошта ён цябе? Вось і не пачынай тут така. Так іншыя это былі звычайныя людзі. Ты думаеш, чаму мы выжылі? Таму што на каточак. Коптер. Гэта нейкі прасунуты квадробер? Жартую. Месца ў шафах не бясконцае. Фоксі, мы ж пайшлі не лутацца, мы ж пайшлі па квесту. Ты ж сама вельмі хацела квест. Вось я гэтым намагаюся і займацца. Ну глядзі, 3 вялізных. Тут такая шафа пад ежу, пад лекі, пад батарэю і адна вольная. Ну, насамрэч месца ў кожнай ёй, але, ну, хацелася бы ўсё ж такі нейкую парадку. Ну, ў крайнім выпадку, канешне, я ўсё засеру. Тут так без варыянтаў. Ну, я не вельмі на іх звяртаю ўвагі, таму што выніку мы можам і так назбіраць, што трэба. Не тут ну-но.
Пакуль што зацікаўлены кудысьці атрымаць квест ці штось такое, нейкі щось вырушылася з коробкі мёртвай. Што я зараз рабіў? А, я зрабіў зараз эту таблічку. А, я курку не закинул всередину, ладно. Тогда я и подскочим. Ну так, вот это самое, конечно. Не усталёвывается. К нам просто подаровали никель. Но у меня подозра, что это двери, якія павінны адчыніцца, калі сюды штосьці пакласці. Чаму тут нам подсовывали вось гэты... Что нам подсунули? Ионный куб? Подумал, что выготовить гэтыя дошки. Ну ладно. Ну, насамрэч, у Seven Days я вось якраз такі будаўніцтвам я не тое, каб займаўся. Там можна проста зрабіць як, ну, і заўсёды, як я рабіў. І будынкі пакінутыя, крыху падруйнаваны, іх можна адрамантаваць, падмацаваць сцены і жыць тамака. Ну, можна штосьці і пабудаваць, канешне. Тамака блокаў проста да сракі. Не зусім зручнае будаўніцтва, там хіба што. Ну, мы з сябрам намагаліся кое-чаго пабудаваць. Що, напевно, амаль кожны спрабуе пабудаваць. Ну, менавіта прыгожа не атрымоўвалася. А, ты пішаш хуткасць. Ну, мы тую, так кажучы, спаруду будавалі насупраць гандляра, які бясконца наслае. Таму я лічу ўсё як трэба. Всё так і павінна было быць. Ой, так, ціхі рэжым. Ну, агородак так. Так, Ксюша. Ну, шо так, Ксюша? Где яна? Я наогул не бачу. Як яна там? Трэба напісаць ёй будзе. Ну, гэта, між іншым, у Seven Days яшчэ няма скрымакоў, як у Project Zomboid. Там якраз такі ось
калі ў пакойчыку зомбар сядзіць, ты не мог яго пабачыць, там як пачынаецца гэта. Там як справды можна падскокнуць, а ў Seven Days, ну хвы. Та я хвы, мне там і неяк спакойна. Вітанкі, Нікамела, што ты як? А, ну я памятаю, чаго ты злякалася. Так. У акенцы ты. Ну хвы, ну... Я што такого горара гуляю, мне трэба штосьці больш. Ну, іншым часам, каб злякацца. Так, а што там нідзе не з'яўлялась? Ну я пэўна ў дыскордзіку бачыў зранку, дарэчы, сёння. Так, чакай, тут такая яшчэ структура. Ну так, праца. І вось рэшткі іншапланетнага караблю. Нельга столькі працаваць. Можна і адпачываць. Engine powering down. Так, і ціхі рэжым адключыць. Ты зараз зайшла паглядзець? Ну, яна сапраўды нікуды не падзенецца, пакуль яе не заб'еш. Ой. Трэба апіцца, пажырце. Так, 50 маем. Недельку водицы выпьем. Пайшлі. Шкада, што побач няма нічога цёплага. Просто забиваешь и все. Някакого клопоту. Добра. Альбо паміраеш ад яе, навошта яе лякацца? О, жняцы. Така. Дзе ты такого войска ходзь? Я уже казаў, трэба не забывацца, што гэта гульня, гэта пікселі. Нічога гэта істота табе не зробіць. Ну, персонажа заб'е, ну нічого. Окей. Тогда я думаю, у кого, конечно, будет яшчэ прасцей абсерыцца. Так. Так выплыла. Ну что ты шлендаешься тут? Просто каб частка караблю цельным блокам нейкім ляснулася. Что гэта за карабель такі? Дзесьці павінна быць у войсце.
welcome aboard, Captain. All systems online. Пиксели. Но яны ж падкрадаюцца. А тамак ж стаіць, ты ж ведаеш, дзе яно. Ты ё-моё, только нема ў войсе ці што? Я уже по колу оплываю. О, знайшов. Яшчэ його на куп. Щось удіють. Ага. Внутрішні стіни цієї ділянки істотно зміцнені, вказуючи на те, що творці споруди прагнули або захиститися від чогось ззовні, або утримати щось всередині. В будь-якому разі їм це не вдалося. Що, мінус є? Ні, ну... Здається, я все ж таки такого не тільки пам'ятаю. Так, треба буде потім прочитати, але у мене зараз не тільки шмат повітря. Треба вертатися. Так, то я дослідницькою взяв. Так, що ми там отримали? Так, позаземний, добре. Дослідні відомості про особину. Збірка відомостей про істоти, які раніше утримувалися в позаземній споруді. Виконано переклад низки записів. Дрібна травоїдна істота гамма. Цей запис, схоже, стосується звичайного вітрищаки. Імунітет проти зарази відсутній. Смерть зазвичай настає впродовж 4 днів. Після взаємодії з ферментом 42 прояви зарази послаблюються, однак ненадовго. Виявляє дуже добру здатність до навчання, виявляє певну спроможність передавати фермент іншим особинам. Зародки виліта. Доросла особина занадто велика для дослідження. Яйця взяти з місця гніздування. Імунітет проти зарази відсутній. Смерть зазвичай настає впродовж 3 тижнів. Невелика частка яєць залишена для тривалого високопріоритетного дослідження інкубаційного механізму. Великий хижак тета. Рештки вивчатимуться у видаленій лабораторії. Виявляє певний потенціал до імунітету проти зарази, але фізичних решток поки недостатньо для повної реконструкції. Невідомий виліт. Цей від вилітів названий як морський імператор. Взірці кісток виявляють певний потенціал до імунітету проти зарази. Одна особина впіймана для вивчання в спеціальній утримувальній споруді, збудованій у вулканічній смузі на глибині 1,5 км, 1,4 км. Так. Там споруді утримувальні. Висновок. Мало ймовірно, що особина морського імператора досі утримується у вище згаданій споруді. Водночас там можуть бути відомості щодо розроблення вакцини. Я ось думаю, мабуть, гэта іншапланетнікі пабудавалі гэта СПА, атрымліваецца, каб не выпусціць хваробу.
Ці наадварот яны прыляцелі з гэтай хваробы і намагаліся тут знайсці нейкія лекі. И гучная музыка, конечно. Гучненькая. Ну, вот так аквариум некий был. Яшчэ дадзеная бачу там у кагось. Ну, ось. Чарговыя зразкі. Что форм жыцця. Ну, гэта ж не дзверы. Ось там фіолетенькая. Integrated. Звіт пра збыткі, потым паглядзім. Гэта Йото імператор? Не, ну гэта ж не 1400 метров. Надо больше так нічого не бачу. Residual Sure. biological evidence suggests Залишкові біологічні докази здогадно свідчать, що сюди доправляли місцевих істот для докладного вивчення. Ой, не подобається, як він узяє. Біологічна речовина. Частина переміщувача. Ой, зараз прийдеться вертатися. Ой. Ага. Батарейка разладавалася. Так, звіт про збитки. Поблизу споруди виявленої виліта, він швидко наближається. Зовнішній якірний трос зазнав сильного удару. Зовнішні якорі згинаються, споруда тоне. Зіткнення з океанічним дном. Виявлено пошкодження утримувального модуля номер 7, яйця вилітів. Запроваджено протокол термінового знищення особин. Знищено 314 особин, одна особина зникла безвісті. Евакуація персоналу до перехистків за межами споруди. Запроваджено протокол планетного карантину. О! Все ж таки мав рацію. Увага, зараженим організмом заборонено покидати планету. «314 особин. А яны што, сюды на гэты планету іх прыцягнулі, ці што? Некаторыя жінскія. Частины перемещувача. Ці арганічныя частыны месцяць ДНК десятків різних істот, які падходзяць пераважна за меж планеты. Ага. Частины маюць різны рівень вдасканалення складнымі тэхналогіямі. Будова конвейера здагана свідчить, що переміщуваних істот створювали, лагодили та запускали ті самі позаземці, які збудували цю споруду. Так,
Позаземні яйця, докази здогана свідчить, що більшість місцевих видів, можливо, що і всі, розмножуються яйцевідкладанням. Яйця трапляються на океанічному дні, під кам'яними уламками та навіть у скельних розколінах. Найімовірніше, різні види істот обирають для гніздування різні біоми. Яйця, залишені без нагляду, перебувають у своєрідному зацепенінні, найімовірніше очікуючи або сприятливих умов для інкубації, або знаходження певного життєдайного ферменту, який підштовхне перебіг інкубації. Видову належність яйця неможливо визначити за його зовнішністю. Проте можливо розпочати перебіг інкубації, якщо помістити яйце в утримальне середовище. Серйозно? Тобок я мог все ж таки яйки скласти в той акваріум. Ладно, ладно. Так, это не цікаво. Ну все, зникни, ну прочитав. Ну чому воно означене усе? Тю-тю-тю-тю-тю, прочитали, вельми цікаво. Тю-тю-тю-тю-тю, прочитали, вельми цікаво. Дякую. О. Ой, не. Не, ну, гляди, у нас зараз тільки гэтая букватка позитивной відомості улічують, що ми будемо тут отримлювати, нехай буде. Що? Говорить штаб Альтери. Це може бути єдиним нашим вікном для зв'язку. Аврора, ми не можемо надіслати рятувальний корабель аж до вас, тож вам доведеться зустріти нас на півдорозі. Ми завантажили креслення в бортовий комп'ютер. Так, хвилинку. Дані з аварійної скриньки вказують на те, що термінал в капітанській каюті все ще працює. Бики вже через 5 хвилин виходять. Тоді скажи, що мене як завжди. Як завжди? Вона зрозуміє. А якщо ні? Слухай, просто скажи їй як завжди. Ну скажи, ну я як завжди, вона не зрозуміє, і мені буде потрібно йти. Код 2679. Ага. Яловичинний сирен? Гаразд. Що? Так, дайте почитати. А ти хутко казали. Ми завантажили креслення в бортовий комп'ютер за мікрофоном. Ми за сендвічами йдемо, ти з нами? Так, хвилинку. Ось я що ми не сперечалися. Скажи, як завжди, вона не зрозуміє, мені потрібно буде йти назад сюди. Код 2679. Це просто яловичина із сиром. Ти можеш сказати яловичина із сиром? Яловичина із сиром, гаразд. Так, зрозуміло. А чому менавіта зараз повідомлення прийшло? Ну добре. То бок уже можна буде потім злетати на Аврору і завести в капітанську. Ой. Зрут с кирышками. А мы булька. Ну, это мясцовая форма життя. Так, в этой рыжке не скануется. Я пока не хочу что тело сканувати, раз то, что оно, як яно живе, зараз прийдеться чекати. Спочатку возьму тої нотатки, що там яка. Ну, я больше не бачу, куда это только можно идти. Это что такое? Не скануется. Еще отрымливается то, что нам дозволили оглядеть, оглядели. Берем еще одну нотатку и пошли сканувати Гателена. Завантажу відомості щодо бактерій. Увага, виявлені незвичну мінливість протеїнів у кров'яної плазми. Раджу негайно виконати самодослідження. Переміщувач. Самоперевещенный карантинный наглядач. Так это жнецы такие? Что? Ну, я подобно на жнеца.
То бок гэтых істот все ж таки стварылі іншапланетнікі. Ну, у мяне была такая падозра, що гэта штосьці пазаземнае. Бо рыбкі-то іншыя не тэлепартуюцца. Не маюць такой здольнасці. Welcome aboard, Captain. All systems online. Так, ну давайте глядеть. Опіс бактэрыяльнай заразы хара. Цей тэрмінал містіць вычерпныя відомасці пра бактэрыяльную заразу під назвою хара. Відкрыцця. Упершае трапілася під час звычнага мережавага пашырення на зовнішні світи. Пандемічний розвиток мережева помилка спричинила відмову звичної процедури карантину. Зараза була відвантажена в основні світи та швидко розповсюдилася ними. Підтверджена смертність 143 мільярди організмів. Подалося. Так, бактэрыяльны механізм прилаштоўваецца да здаровых клецін і змяніў іхнюю асноўную генетычную будову. Проявы. Першая стадыя паступова відмовы імуннай сістэмы. Другая стадыя зеленыя пухіры на шкіры та праявы падобныя да застудных. Так, третья стадія непередбачені зміни у тканіннай будові. Четверта стадія цілковито припинення виконавчих функцій мозку. Вжиті заходи безпеки. В основних світах запроваджений карантин. Зірці бактерій надіслані до відокремлених споруд із вивчення хвороби, щоб розробити вакцину. Спосіб лікування невідомий. Так, ну, коди та підказки капітанова каюта. Цікаво. Так, самопереміщуваний карантинний наглядач. Ця істота має ознаки сильних генетичних змін і вживляння численних механічних частин. Її травнуту дихальну систему замінили на батарейку, яка отримує енергію від головної мережі і розповсюджує її всім тілом. Під шкірою є малесенький імплант із фазовою технологією, який керується центральною нервовою системою та дає істоті змогу миттєво і самовільно переміщуватись в просторі. Ну, ж ні. Мозок і центральна нервова система вдосконалені складними обчисленими приладами та засобами віддального зв'язку. Віддального зв'язку, вибачаюсь. Висновок. Запрограмовані мисливець-убивці уникати. Не, ну, тут хоч хуй ще не шмат, як у минулий раз. Я тоді шмат читав. Так, ну зараз два варіанти. Альбо пливемо глибей, альбо вертаємося до капітанської. Так, а навіщо я вийшов? А циклоп усередині? Ой, циклоп. Курка. Угу. Engine powering up. Я ХВ по ресурсах. Основное то, что треба есть. Там же жнец шлендается. А з якого боку я приплив такой? Эти ліхтари просто не об чим. Мабуть, пакуль десантнуть курку, а оглядеть тут таке усім навокал. Ну, я, певно, оглядав то, що було. Powering down.
далей ідзе што? Так, усё грукатала. Не доляціць. І зноўку не доляціць. Караценькі гак, канешне. Тан. Звычайны каменьчык. Ну тут только трэба штосьці больш рэдкае шукаць. Улічваць, што яшчэ не такое. А шо ліхтары? Так, ну давайте лічу на себе. А, гэта свінец. Ты маеш на увазе фрукты гэтыя? Я ж кажу за ресурсы. Ці за што я кажу? Уже забыўся. Но... Ну і шо гэта за лайно? Що це таке? А, гэта скрипт, напэўна, нейкі. Таб по сюжету просунулись крыху. Мы прыплылі, напэўна, адсюль. Ці не? Ці з гэтага боку? Нават не пачынай. Пашкадуеш. А вось ты хадзіў сраку. Ну, ведаеш, тут так не перашкодзіла б мапа. Мы з гэтага боку прыплылі, тады паплывем на левы бок. Зорочка. Кото. Так, что я хотел зрабіць? Да ничто. А, пригадав. Хотів отскануватися. Самодаслідження завершено. Бактеріальна зараза поширилася на шкіру та мале коло кровобігу. До збірки знань записано медичний звіт. Ви повинні знайти спосіб знешкодження зарази. А колькі ж дзён-то прайшло? Уже паўгады, напэўна, вы па гэтай планеце шлендаемся. Так, звіт пра бактэрыяльную заразу. Вы заразились досі невідомою водною бактэрыяю. Цяпер вона размножаецца ў вашай крывяноснай сістэме. Прыблізна час інкубацыі 2 тыжні. Ваша імунная сістэма бореться проти зарази, але дієвість боротьби є низька. Ймовірно, ви вже відчуваєте подібні до застудних прояви, а також подразнення шкіри.
Вони будуть посилюватися в міру зростання чисельності бактерій. Ви повинні терміново послабити та знищити заразу. Поради. Шукайте додаткові дослідницькі відомості про можливу вакцину. Дослідіть механізм, який дає тутешній екосистемі змогу пригнічувати прояви зарази. Угу. Ну все. Нарешті з мертвої коробки все ж таки ворушняк пішов. Блін, як же тут так незручно оглядати усе. Ага. Бум. Rig for silent running. Тяжко этой штукой керовать. Не подобается мне циклоп, конечно. Великом. Чекав на щось ліпше. Да пофигу. Так, да хопить уже. По колу пройду. Я ще тяжко орієнтуватися. Я вже заповз і не зрозуміло, як я хотів там проплыть. Так, ну давайте ще раз. Банку поглядим. Так, слупи з того боку. А інший проход був. Той бок. Ну ось. Той бок мені направо. Правий бок. Ні, тільки не сюди телепортуйся. Captain, all systems online. На правый бок да ниже. Rig for silent running. Engine powering up. Придется все-таки батареи заменять.
Выключаем тихий режим, марную энергию. Ё-моё, зноўку там гэта вялізная істота шлэндаецца. Silent against low. Ніжэй тут только праплыцці, не? Ну, так, любіць. А, вось гэта мы якраз да лавы даплывем зараз. Подладуемся тамака. Што ты там грукочаш? Як бы мне тут таку курку десантаваць, каб не ў лаву? Хто тут рыгае, ну? А, боже, цішыню трэба выключыць. Не ладуецца ні халера. Engine powering down. Так, трэба глядзець, куды мы там акалеснемся. Спадзяюсь, зараз не спалаю. Но крыху наблизіцца трэба. Рыбка, ты што робіш? Engine powering up. Які сэнс смактаць жалеза? Титан. Engine powering down. Ну, вось квіток-то не дала за проезд. Ей-ей. Неслухмяная рыбка. Зато и светло як. Ну так. — 50 градусов. Серьезно? А что так мало? Мы ж каля лавы. Ты что робишь? Блять. Ось як не трэба, і яно, конечно, добра гэта у нас заскоквае.
Это сребра. Ай. Не намагайся. Сребра. Чого? А, не. Добро. Так. Кіаніт яшчэ ее. Ну, займемся зараз правда луптагоблінством. Бо в сутнасці у нас цяперака просто ўжо пакрыху на высці выходзіць. Пакуль якраз таки ладуецца у нас цыклоп гэты. Які шалёныя, конечно, рыда. Ну, тоже казала. Контрдык. Да. Никель. Здаецца, нам столькі кіаніту, конечно, не патрэбны наогул. Ён ж толькі падмармацаванне ішоў. Ну ладно. Ну і шо гэта? Зноў куэротка пайшла. Пераследуем зыхан герой яшчэ. Ты думаешь, ты прыгожая? Не, ну так-то, конечно, миленько. Але ну ё-моё. Ну придется забивать. Макчи! Ну так. Так, добра. Закінем пакуль усярэдзіну ўсё. Будем далей высмоктывать всё. А цяперака не хочаш ты ў мяне заскочыць. Ой. Captain, all systems online.
Забиваем шавки. Не цікаво, як там посілкування. 26. Тихо ты, ё-моё. Ну лава побач, температура 50, ну что такое? А, чекай, це ж треба заскочити в этого. У курку. Ладно, кианит не будем шукать. Давайте пошукаем что-то іншее. Кианит ухапляє. У кварц його. Давайте засмокчим. Жнец, давай ты будешь у іншим місце шлендатися. Температура 51. Ну що это? Чому? Не-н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 е. Есть. Давайте заховаемся. Давно не было. Ну, это як лава з No Lies Forever 2. Коли пам'ятаєш. Там якось до антуражу вось гэты злачынцы менавіта выкарыстоўвалі штучную лаву. Каб прыгажэй выглядала і ўсё гэтае золата. Так, давайте у кішэні ўсё запхаю. Што? Гэта ўвесь кварц, які я сабраў? Сур'ёзна? Ух ты. Чагосьці яшчэ можна падлутаць. Гэта свінец у нас, так? Ну, давайте збярэм. Ты паглянь, уцёк. Не спадабалася яму дрэля. Ой, места нема. Не. Золото уловил. Я забыўся, што ў мяне месца ў кішэнях нема.
Ну так. Ну, разных ресурсов поспробовать позбирать. А, о, тут такая яшчэ кварц. Ну, на другі заход яшчэ скокнем. Но серый там складана, у мяне ж захісту няма. Там ж трэба выскокваць і падбіраць. Это что такое? Что это такое? А, это ты пачвары прычапіліся? — 26%. Да ты шо? Можна яшчэ больш павольна будавацца, ну? Тады яна вельмі патрэбная была да виготовлення тых прамацаванняў. Я, конечно, добра позабирать. Hello. How are you doing? Goodbye. Так. Что это за лайна? А, ну. Сапраўды прычапляліся. Що, энергію ў мяне высмоктваеце? Чаму я не ладуюся? Так, да, трэба одно адсканаваць і паглядзець, што гэта такое. Ну-ка там здесь прицепилась. Ската хочу адсканаваць яшчэ. Ну ты паглянь, чапляюцца і чапляюцца. Ужух, ну як жа гэты сканер па-дурному працуе? Лавовый гусень. Гусень. Падібна да гусені тварина, яка, схоже, не має зору та нюху, але спроможна відчувати та поглинати тепло і електроенергію в межах свого найближчого оточення. Смактальна шпарина здатна причеплятися до рівних поверхонь і створювати високий смактальний тиск. Відчепиться, якщо прикласти достатньо зусилля. Груба луска захищає від надвисокої температури. Звично травна система відсутня, внутрішні органи живляться безпосередньо поглинанням енергії. Поведінка тварина приваблюють усі види енергетичних джерел. Вона поглинає тепло своїх жертв, щоб виживати. Висновок: уникати за кермом засобу пересування. Що там? Не бачу. Для ощадження енергії батареї чогось там. Ну пішла, щуль. Она померла чи ні? Вона померла. Мне шкода, тому що я сподівався полутатися, покуль ладується циклоп наш. Коди! А і не висмоктують у мене енергію. Не, ну а що они? Ну, я думаю, меня
Світло крадуть. Де? Ну і куди я не... А, во. Не утечеш. 30 seconds. Ой. Криху заполювався. Welcome aboard. Рибами молока. Ну, а що робити? Я ще здав, ладно, є. Так, сілкування пішло. 37%. О! Ось чому ми так повольно давали машину. І що? І що ти тут таке робиш? Тебе хтось викликав? Так, а я усё виклав чи ні? Так, померли не зникають. А де курка? Кіни! Тільки що штука тут така бачу. Ну, що не прибирають ти знак? Ти зорієнтує. Коли наближаєшся. Ну і де? А, я на усередині. Ладно. Потому що я її не припаркував. 43. О, пішла справа нарешті. Так. Ладно. Пожерьте. Купить. Не все виклав. Не все. Ну, місце яшчэ є. Можна смактать і смактать. А, сярэдзіну я не магу рамантаваць? Рачка, вы сур'ёзна? Ці чакае, а калі спусціцца? Метод, блин. А, так, я прыгадаў, гэта ж быў кварц па левому боку. Чы? Ты ж ніц тут кашлэндаецца побач. Непрыемна. Знайсці б жылу медзям. Чым трэба заняцца там? Ого, ой, там некая магма на спине.
Поплавленная рыбка. Крыху. Это просто помста была. Да, я просто хотел закласти ўсё ў кішэні. Як не шмат, канешне, кварца з гэтых жыл. Пайшлі шукаць медзь. Дзесьці яна только мусіць быць, я так лічу. Не толькі титан. Ды золата. Титан. Да. Ой, я забылся за тебя. Да не! Сенсі не вибухає. Зовсім дурно. Та ё-моё. Это у нас что? Ребра? Не. Да ну ти жартуєш, ці куди? А як так? Ну що каля комп'ютеру. Ну, а навошта гэта каля камп'ютару рабіць? Я так наогул намагаюся каля камп'ютару ніколі ніякай вадкасці не трымаць. Выпадкова не зруйнаваць жалеза і ўсё гэтае. Ё-маё! Яно што, частку скалы зруйнавала гэта істота? Будзе зелёны дыванок. А быў якога колеру? О, падаецца, медзь знайшоў. Не, гэта титан. Да ё-маё. Уранінит. Да. Гэта шо? Ребра. А, ну у мяне таксама чорны-чырвоны з смокам, з клёвым. Але ён уже даволі такі брудны, трэба неяк адмыць яго будзе. Что у меня по местам? Ладно, Андрей иметь место яшчэ. Это у нас свинец.
Десь ж, певно, тут така була. Минулий раз же ж бачу. Ребра, титан. Бронініт. Не, все, хопить. Так, ви куди його використовувати? Окремі атомного реактора, який я не будував навіть. Ти скинули іншу чатку. А, бачу. А, абстрактно. Шукаю слетение. Я фотку скидать не буду через то, что я реально за правды брудный. Так, вид продукти. Спец. А що, нема у продажі більше? А чому? Так, ладно, на белорусской стороне. А, вот. Могу тут так не изменить. Ну, ось таке в мене. Такі, тільки брудний. Ну, я не зовсім розумію пришпілу, каб диванок яшчэ быў пад клавіатуру. Заўсёды з тых часоў у мяне такі былі навіта памерамі пад мыш. Ну, раней яны такія вытаўляліся. Буйных тады не рабілі. Я ўжо ашалеў, я сам на жнецовых скочу. А, цераз каточку. Всё, я зразумеў. Ты мела на ўвазе. Так, тады так. Але ўсё роўна гэта ж не ратуе. На 2, один не оброблений, з боків почав сипатись. Ага. Дивно, конечно. Ну, я пакуль шукаю гэта імець. Напэўна, там уже, напэўна, циклоп зладаваўся цалкам. Та ці медь-то, божах, ну я ж бачыў жылы тут такая. Капцы яна рэдкая. Так карыстуеш? Не, я ўсё ж таки з тэхнікай. Сюда осторожно. Шлё. Тогда уже и живе. Не, ну я не кажу, что досконало. Так само може штось полететь на подлогу. Каких-нибудь выпадков.
Що ж таке? Але я не заслуживаю ніяким випадку, не думаю. Просто переде. Скидаю. Ну, ось з катошками, конечно. Тут таке. Не допоможе. Осторожно. Поводилася. Ладно, да ё-моё, пушок. Я зараз кудись заповзу. Буду я ще потім півгодини виходить. Ой, а що тамака? Ні, титан. Угу. Ну, буває. Можно просто хв пошукать какую-нибудь мышу, какая там по отгуках просто незабиваемая. Там у кого. О, знайшов медь. Гарнута і ўсё гэта. Не, ну чаму? Презентація не все так погано, не треба. Тут така. Угу. Ну, добре. Ну, з другого боку, що я такое кажу, коли зараз шмат обсталювання, якое працює, ну не так уж довго, як треба. І морків. Я душа печатка. Колка. Ты просто пришпилил. Грибочки. Нема места. Что? Т9 скачнулась. Ага. Ну, зато и прошпилы отбывают. Смешные моменты. О, еще медь. Блин. Чекай, ну що п'ячори, боже, ну що я не використовую це? Та ну, про гатарі де забилися. Треба було з самого початку включити. Да треба просто привучитися до этого всього. Як запхать незапхаемое? Вот что лежит никель. Что? Палком забитая.
Так, а цяперка прыгода. Вернуцца да каўпаски. 1500 я прайшоў. Ну не 1,5. А неяк зусім не блізка, канешне. Трэба будзе яшчэ падумаць над эфектамі іншымі, якія таксама дадаць да ўжывання. Паслухаць усё гэта, мабыць, каманды нарабіць. Мяне думка, мабыць, зрабіць стрым по тыпу не наладаў, а просто пачаць стрым. Якраз ты буду рабіць вокладкі з гэтымі да відэо з Ютуба. Трэба ж наступную чаргу павыкладаць. Прыёмчык. Пад музычку, мабыць, якую-небудзь. Калі ў гумары можна будзе і паглядзець што-небудзь нарэшце. Але ў такім выпадку, напэўна, трэба будзе перазапускаць стрым. Как потом выдалить? Ведь шо? Ну я на Ирове. Ну, на YouTube, конечно, с проглядом так само не зальешь. На Patreon там каё, конечно, сховіш на 100 гадзін, але я не ўпэўнен, што там так сам дазволена. Поглядам якіх-небудзь відэа, там фільмы, ўсяго такого. Што такім выпадку, напэўна, прыйдзецца пісаць цераз ABS, а гэта есть больш навантажанне, но з другого боку за прагляд, конечно, так не навантажыць. Як гэта зразумець? Я сыходзіў, было 40%. Я шлэндаўся кіляметр, напэўна, кілю. 55%. Дзе? Дзе яно? Не, ну там у Фуксе хацела, каб мы паглядзелі кіно пра распрацоўку Сталкера. Ось, і одну серыю аніме. На прокаточку. Что здесь на 30? А, между дудами. Ну, тоненько довольно. Ну, я свой за 15-20 рублей набывал, коли курс еще был здесь 2,5. Ну, такой. Коля 10 долярчика. Люся, что с цукерочками? Тут там так тяжко дихає. А, готовий воду. Ну, мені давно. Тому я не брудний. Неважливо. Ну ви ж ведаете, що я нічого не люблю. Так, слухайте, а мы же іншим, мы ж фиолетовую эту дошку вырубить не можем, а мы ее використали. І де іншою знайти, як кудись потім увести, я хв. Ладно. Угу. Ну, норм. Добрые ніжки. Чому ти не ладуєшся, скотиняка? Калі я ўсярэдзіне не ладуецца. А ў чым сэнс тады? Так, ну я яшчэ, конечно, не ўсе шафы забіў. Так. Можно кварцу позбирать. Что до меди долго ісці. Помедь. Кварц здесь побач был.
Третій кот, это я не пошкодую. Так відомо код. Так ще можна щось інше обирати. Що за лохту ви тут таке верзете? Ай-ой. Що ти? Боже, починає. Ось учора покутували у Вальхейму від бомбардувальників. Тут таке... Ось знову почалося. Що це? Ребра. Титан? Титан. О, бачу шкло. Та й лух... Не отчепилася. Ну ладно, я напевно мене не бачу. Какую ж ты? Ну, можно полутать квартал. Да ну! А я стою себе, пилю. Мне норм. Куди? Я тільки зараз прикметив, як той хлопець, за якого ми гуляємо, тримається руками. Ось тут така. Дурная риба. Ты померьте хочешь, ты что? Ну я ж тебе могу забить. Ты ж не волод. Оба. А что там? Это из интернета ты на это глядишь? Ну, что вы такие? Боженьки. Ну, я так не меркав. Ну, хоча за все може хутко забрудніться. Ось з місяцем мені подобається. Коли б ще там ось були які-небудь замки по типу Трансильванських, ось всього этого.
Ну так, так. Там то і справа. Чого? А де вон кого хапляє. Угу. Ну, пошли, яшчэ кварцу здабываем. Дився, аніме пані. А чому незручно буде? Ти маєш на увазі менавіта не сам малюнок, а то, що там ще по типу як подушки такі до руки. Менавіта з кнопки той. Ну так, воно може бути незручно. Або ні. Або наоборот буде допомагати супертунельного синдрому. Але це не докладно. А чому дубка і не бупси? Різкі дубки. Тут є ще здивилось. Клімакс підсвітка, а потім з'явились КТ. Ну, підсвітку є ще сілкування потрібне. Гэта хутчэй за ўсё яшчэ мінус один USB порт. Я не люблю долучаць до USB. Бо мінус одна розетка. Ой, ты поглянь, як утякае. Ладно, назбираю грибочку тоді зараз. Нават не намагайся. Оп. Пан Рейдер, вітаночки рейдерам, всіх ради бачить. Як у вас факторія прийшла? Прямо цікавенько вам. Джейн, вітаночки. Ради бачить. Так. Я там знайшов спосіб, як додавати вже інші капелюшки. І ось покриху іншим часом можна щось додавати, якщо новенько. Діду, вітаночки, ради бачить. Ой, як у вас справа, що цікавенько. Мы тут только под водицей вандруем. Поплыли по квесту, разладаваўся у нас циклоп, і зараз ён каля лавы ладуецца цераз цеплыню. А я пакуль збіраю ресурсы і забіваю шафы на циклопе.
Угу. Так, я бачу. Там в мене значились фактори. А як погуляли? Чекайте. Що таке ось? Одна така йде. Так, чекай, а де це клуб? Я не у той бок попив. Складненько. Ага. Ну, там, конечно, напевно, шмат подумати треба, як там около всього це зробити. І висока складаність. А я думаю, там по типу щось, ну, які фабрики робить і всього це, бок. А на що там складаність впливає? На кількість ресурсів, чи що? Чи все ж таки там є ніякі бойки? Зрозуміло, все ж таки є ніяка бойка тамака. Ось воно як. Ну я просто по трейлерах тільки бачив это... там його. Будівництво фабрик. Так. Ой-ой-ой. Ник не удало. Полетел. Ну, наконт будовать. Тут такое, гэта ўжо нейкі мем, напэўна. Ну, а наконт нейкіх складных механізмаў, ну, ось хв. Тут трэба глядзець, канешне. Бо у нас, божук, ну я хв, стрымаў, напэўна, 10-17 по Вальхейму, гэта в асноўным было выключна будаўніцтва. Усабнаў тако. Я прыйшоў, замест таго, каб вырашыцца па сюжэце, я стрымаў 5 просто будаваў базу. Мовчить про будівництво. Ой. Вот такі жах нейкі. Ой. Джейн, а у тебе як справи? А ви ж особливо тако усі гуляли, напевно, так? Це я тут такий один такі дурний, які упершиню я гуляю. Так, а куди ж запхати-то? Ладно, буду по іншим шафам усе пхати, потім розберемо. Гриби ще. Добре. Життя досить. Ну, Фоксі, справа в тим, що напереді є ще не один виживач, ви ще улічують, що там к епіку роздається. 7-Day катаєш. Ну, там, на 7-Day це не то, як буде. Ну, ось мені так само все панували вельми. Но не конечно, такие. Ну я ж кажу, я в основном ніяк не будую. Тільки ремонтую, що, ну, сміття прибираю, ну, покайовка. Тихонько. Покайовка працює. Можу треба буде вже запам'ятати купу сполучення клавіш. Програма. Ну, хто у нас малайчинка? Я. Покайовка не годує. Давай. Так, я щось там пропустив, певно. Так, Рафаэль, там ще скоро доповнений вийде.
Квитанчики, Это злиток? танки. Но... Ну это подобно на злиток. Отдай. Отдай. А, Джейн Ринга, ви ж бачили, я ж тепер можу так робити. О, я найс, відчую, з королівською бойкою, з перемогою. Так, треба повикладати скурки усе. Добре. Ну, я ж кажу, є ж ще запасні варіанти цукерки. Ой-ой-ой. Напевно, я хутко все і заб'ю. Я зараз, мабуть, титану назбираю. Ми зараз досталися до доволі високої глибині, тут таку вже лаву навокал під водою. Лава. Ось. І рідкі ресурси я вже не збираю на будучню всього. Ну і звичайні так само. А, і ще й укриттів? Ну, добре. Ну так. Зараз у нас поколі здобича, а потім будемо ніяк діставати з цієї печори. Може тут таке, то є ще подорожче, а ось ця штука, на якої ми сюди приплили, така незручна. Ой. Що жах. Я спочатку яшчэ лаяўся на гэтага робота, яким я зараз. Ну, на пачатку, калі ён не прамацаваны, ёда яго пытанне, таму што ты ў сутнасці ось карыстаешся вось гэтым рухавіком, каб падскочыць, і ён яшчэ слабенькі быў. Ось. І гаку гэтага зачапнога не было, а ён такі вось імбовы проста. Калі слушна зачэпішся, можна так разагнацца па-шалёнаму. Что пачатковы батискаф, ну то просто смогчы дзесьці сороміць у куточку. Чаму каўбаса не можа быць зручнай і смачнай? У нас просто цыклоп гэта завецца каўбаскай, а робот гэта куркай. Ой, грошей не маешь. Завтра пойду к краму и не утрымаюсь, как колбаски набыть. Какой-нибудь смачненькой. Ладно, поглядим. Так, добро. Кварцу добывали. Я думаю, все ж таки смактаць жылы титана, якія тут така побач, каб хутенька ўжо здрыснуць адсюль. А потым жа ж нам жа ж яшчэ на Аўрору. Аўрора гэта карабель, які вось тут така ляснуўся. А мабыць, я не буду нічога спойлерыць, лічуць, што цябе Джейн усё спакушаюць на гульню. Ну, з другого боку, гэта не спойлер, это просто самы пачатак гульні быў. Разумею, будучыні ўсё ж таки пагуляеш з абнаўтыку ці не? Я бы так само параіў. Ну, пытанне то такое, конечно, для гульні. А, ну добра. Ну, а насамрэч тут ніякага спойлеру, просто пачатак гульні з таго, што, ну, як бы, мы прыляцелі на касмічным караблі, і ён ляснуўся на планету, дзе ў асноўным вадзіцца ідзе. Завецца ён Аўрора. Мы яшчэ атрымалі зараз код ад пакояў капітана. І трэба туды зазірнуць. 2 гадзіны? Ё-моё.
Ну, я так разумею, гэта парада на будучыню, у тым сэнсе, каб уважліва ўсё абшукваць. Так, усё змесцілі ў кішэні, ўсё, што здабылі, таму што яна адразу ў робота трапляе. Завіем яшчэ раз. О, бачу, яшчэ цітанчык є. Кольку я шмат будую, цітанчыку мне заўсёды не хапляе. Ой, не. Шо, волод тут тако припёрся? А, не. Рыбка, догуляешься. Рыбка, пошла ты в сраку. У нас уже другая сторонка мемчиков пошла за цукерки. Трэба ж яшчэ будзе зноўку зладзіць прагляд кліпчыкаў, ну без ксюту не тое, конечно. Без хлопца. Разом сядзець рагатаць у голасе. Столькі ўсяго трэба. Я яшчэ одну функцію зладзіў, но яна не зусім добра працуе. Ну, боксе прощать не буду. Ну, хто хоче, може написати клічник ваверка. Не, ну з другого боку я можу вернуть, коли не спрацює. Цукерки. Ті я просто зараз верну одразу. Йо тамка потрібна. Напевно, розкладці нема. Справа ў тым, што мне нельга ўсё ж таки гэтае самае. Пры гэтым... Фокусіць АБС. Ну-кась. І ўключыцца яна. А яно зноўку не ўключае. Ладно. Было? Чаму яно... А, я зразумеў. У мяне ж уключаны быў зараз... Включила. О, пайшло. Яно вымкнулось раз тое, што яно просто націснула гэтую самую команду. Так, поняла. Ну, дакладней, у мяне быў уключаны морф на РФ, а яно ж просто яшчэ раз переключила. Ось, таму яно выключылася. Так. Так, я адразу вернуў. І, дарэчы, яно хоць... Не, 18 000. Ну... Ага. Я зразумеў. Ну, я забыўся, пакуль учора наладжу вернуць таймер на 3 хвіліны, каб 3 хвіліны гэты эфект быў. Ось. Ну, карацей, яшчэ адзін недалек. Ну, ідэальны варыянт гэта вейсмод, ну, і там каб подпіска трэба. Ідэальны варыянт таму, што там якая інтэграцыя з гэтым скринработом. А гэта не інтэгруюць. Это эффект. Приехали. Но шафы ўжо хутка будуць забітыя. Яшчэ 1-2 заходы. Кацёрка. Самае галоўнае, ну, напэўна, мабыць, іх ўсё ж таки выключыць гэтую каманду, бо яно, канешне, шмат пытанняў мае, а потым, ну, а просто уключаць, калі спатрэбіцца пэўны эфект.
Вось гэты эффект вавёркі учора вырашылі, што варта ўключаць, калі я лаюся на нейкую лухту. Што ў гульні адбываецца? Вавёрчык. Я тут таке золото бачу. І куди тут таке жнець усё скочить? Зараз у лаву не ляпснуцца. Ладно, я ще золото здобуду. Курвавёрка. Так, ну давай, так, що... Ну, Космічна ваверка это приблизно то же самое. Я вчора включав. Чекай. Email же ж ее вырвал отдельно. Не згубил. Вот. Так, ну-ка, здесь я получше. Нема. Не бачу. Где він? Вовк, жаноче. Ну і що там відбувається? Voices. Child. Наче пані. Ну зараз так само, напевно, як вайорка голос. Ну, мені посидіть, послухати, і то все. так. Давайте далее золото здобывать печоры. Божух, ну у мяне вушка ўжо амаль цалкам расчулася. Ну вось літаральна кропелька і будзе чуць, як павінна. Ну ось пакрыху адчыняе. Ну, лячэнне дапамагло. Ой, так, з чаго яшчэ палутаць, капцы? І справді тут кажу, напевно, за больш за 2 гадзіны. Так, рынка подруга. Як мусіць гучаць рынка подруга? Так, ну не Female Pixie, я б хотів знайти Female Orc якого-небудь. Що такое Несті? Гном. Что такое Нести? Что там зараз відбувається? Это Іринка подруга чи ні? Так, что это? Морди. Так, зрозуміло. Ну, хв. Просто жаночие голосы. І в нас тут така якась страя женщин намальована. Бронедумки? Ну в этом сенсі. Так, Эх, прийти.
бридкий нагод. Ладно, все. Он там тешится. Ой-ой. 35%. Треба тякать. Ще не адремонтувався. Яй. Ти почора отчепилася? Отчепилася. Будівництво. Ну, покурі ще ні. Та насамрэч, щось апошні дні відпочивають будівництво. Ніяк так сталося. Приситівся криху. Так, а що ви тут там, Титан? О, і шкло я ще бачу, кварт докладно. Ну зато все пригоже отрималося. Ну, там, конечно, дах треба перебудувати увесь. З інших будинків. Два стрими на порт, напевно. Ці три. І 3 на хату. Перебудову. Я вам спочуваю. Щиро. А що? Я не туди переклав. Та ё-моё. Що за дурень? Опять шестка зникла. Переблитал. Не, ну з одного боку я, конечно, не заділався зараз ресурси здобувати, але я хочу вже забити все цалком. Как уже позабивать там шафи уся. На базе. Так, так. Ну, хтось ще шалів і не будував купу покоїв і не вирішив, для чого його не потрібно. Так, напевно, зараз викладемо, потім я ще рейс зробимо. Хіба у складі зеленки є спірт? Я щось не пам'ятаю, ну я давно її не користався. Вітанушки, Золонар. Що ти як? Як у тебе справи? Сонний день прийшов.
А ми тут таке зробили рейс до іншопланетних гэтых решток кораблю, Ти не котик? нейкой доследницкой. Котик! Сука! Ти не котик! І вирішили саме подлуциться. Не забываем, что пушню шафу забиваю. А сегодня не удалось спробовать поплыть на этом циклопе. Перший раз наогул тамака ўсё, ён выбухнуў. Рачок паляцеў у прорву кудысьці глыбока. Бо за межу мапы выплылі, а тамака проста яшчэ сустрэлі нас две гэтыя рыбкі вясёлыя, празрыстыя. Все, другі раз паплылі ў іншым накірунку, і тамака проста ўжо не хапіла электрычнасці. Ну, спачатку мы рыхтаваліся яшчэ 10 гадзіну. Не ўсё зрабілі, што трэба, но потым пытанне вырашылі. Так, забраў. І другую яшчэ забраў, там нейкі шутер. Северониту можна назбіраць. Але не болей. Ужо побачылі наступствы ад гэтага, ад хваробы у сябе на руках, нейкую прымарную істоту, якая нам у твар штосьці казала. Золата. Свинец. Заземні речовини та потужне енергетичного ознаку. Місце розташування природна будова посередині цього приміщення. Що? И что это? И что так проходило? Дополнение. Природна будова. Ой, нема часу, я не пожер, не попил. Только яшчэ природная будова может быть. Всередине. Я не бачу. О, а там кудись глибее можна ляснути. Seek fluid intake.
Ой. Ладно, будем туда вертаться потом. Я уже долутаюсь до Аурора, а потом уже не їх злютаємо. Да кап тобі було погано. Это золото. Нікуди! Ні! Ні, ну куди він побіг? Можна, Ну, можна. Курва! Ну що це за... Можна ти подивитися? Певно, там канал отключена эта штука. А, не вообще. Вот сторонку перезагрузить, что добавилось. Так. Вообще оно не хуже. А, я не натиснул. Быстренько есть. Перезагрузил сторон. Ёба. Да я виду, що треба. О. Боже, а що я так лагаю? Клепич, вітаночки, дякую за рейд, вітаночки рейдерам, всіх рад бачить. Вітанки. Боже, ну що я так долагав? Я хв. О, повно розпердівся чи ні? Ні, щось не вельми. Як у вас справи? Темненько. Calorie intake recommended. Ну там гуляли ще. А, Хардстоун. Щось я так подумав, напевно, у капітанській будуть просунуті модулі на глибиню. Треба ж, напевно, є ще глибі кудись теплить. Seek fluid intake immediately. Vital signs stabilizing.
кнопку сьогодні туди переклав. Є ще на недалеко раве. Мабуть, яшчэ медіа шукаць, але тут далёка трэба перціся, а я не хацеў далёка ісці. Що, там оказновку істота причепилася? Ага. Не шикарно. Emergency. Starvation imminent. Seek calorie intake immediately. Ну а що, файна замова. Ладно, вертаєш, треба жерця. Альбо? Ну так. Ну. Ух, ось зараз усім добре пасує. Лава на вокал. Бере? Та ну.
Captain, all systems online. Ой-ой, а я усі шафи справді забив. Ой-ой. Тут только скидать нельзя. Это часовая шафа. Просто как пожарьте, потом приберу. Бо фэншуй поганить. Vital signs stabilizing. А, Plague Inc? Чи як йому? Ну так, правильно було. Ну, забився ти. Ну що, ти зладувалася? Ковбаска. О, нарешті. Ну що, поплили отсюда. Ну, з вампірами я там не бачив такого. Ось з зомбарами, пам'ятаю, була складана місія. Ух, як атмосферно зараз. Я їх не робив. А, мы не збирали, ведаеце чаго? Магнетиту. Ну ладно, зато іншого не збирали. The head standard. Ну так. Rigged for silent run. Ahead slow.
Некроз пам'ятаю, планету пам'ятаю. Мав. А ось гэта я не бачу ні ў Раксіс, ці ніколи цього. Що? Це щось новенькое. Угу. А, і навіть лабораторії знищають. Щось новеньке. Rig for silent running. А, мы уже Амаль выплыли? Довольно хутко. Ahead standard. Майже слідець, він щось з киришками. Ми що, з іншого боку виплили? Причем в них 19 капсула доволі далеко. Где мы уплывали? Да я хв, щось камінь, правда, ще не собі рандом. Хто там так томно дихає? А, ні, все норм. Ahead flagged. Emergency speed. Warning. Vessel captured. Ahead excessive noise. Ну, вчора, певно, траплялося разок, чи не пам'ятаю. Що? Я з повночі виплав. Powering down. Та що там як грукоче? Я зараз тобі постукаю там. Будеш відати.
И что это такое? Это ты, дурная рыбка? Это ты грукочешь? Ну что ты робишь? Навошта? Ты ж маленькая. Да что такое? Рыбка, пошла ты. Systems online. Ну. Ладно, давай отплывем. Мабуть, успокоит. Ну так. Ось было б вельмі так жудасна, калі б я зайшоў у сярэдзіну, а тут такой нейкай пачвара стаіць у калідоры, у цемры так. А ў сэнсе не нагадую. Ты за Савендейку ці што? Там кашай вакенцыя. Но было б прышпільна. Ці за край эфір. Ну шо, пайшлі распіхваць усё па шафам? Распхаць. Так, пачытан трэба ўжо іншая скрынька. А, все ж таки край эфір зачапіў. Ды каб падпісваць трэба медныя дроты, а гэта мінус 2 адзінкі медзі, а медзь і так не тое, каб яе шмат было. Гульня скаміць на рэсурсы. Чакай, а дзе ў мяне усе батарэйкі зніклі? Было ж 3 запасных у кішэні. Режим лікавання наадварот. Дарэчы, падобная гульня таксама на телефон была BioInk. Там ты намагаешься заразіць пэўнага чалавека. І пэўна там, когда далі рэжым гэтаксама, ты наадварот намагаешься гэтага чалавека выбіць. Ну, спартсмен то складана, канешне. У яго фактараў рызыка няма, а з другога боку павінныя быць. Все ж таки спортсмен то зовсім не здоровая профессия. Ясность.
А там яка є українська локалізація, ти на англійській гуляєш? Ой, так, водиця. Термін. Кажется, пакуль не так шмат, як я меркав. Ну. Подобное обстоятельство то давно было. Я не розумію, що там як рухаюся. Так, шкло, нехай тут таке буде, будемо ще витрукати, звісно. Тут такое еще прибрали. Это все еще ты грукаешь, ці что? Я не розумію. Клон. Так, давайте напевно уроні нітку десь цю особну шафу перенесемо. Ну то бок то некий додаток все ж таки. Чи некая інша версія вольна.
Ну, я пам'ятаю, я на комп'ютер помпавав колись, і там колись уже тоді з'явився цей режим. Там, тому що я не ПК-версію зробили. Ну ж там усё грукає. Добра думка, дякую. Що за дубка така? Welcome aboard, Captain. All systems online. Это у Ярла? А, лаверка? Ага. Пришпили. Є ще 3 шафи. Ой, треба ж морф уже давно виключити. Ми ж вже подостались з печор. Забувся. Welcome aboard, Captain. Ще 3 вялізні шафи. Ну, зато налутались, так налутались. Ну, глядзі, першыя 6 месяцаў, калі афілейт, эмоткі ўсё ж таки правяраюцца. Ну, адпавядалі правілам, нейкіх цыцак усяго гэтага, каб не было адной літары, каб не будавалі нейкія забароненыя словы і гэтак далей. Пасля 6 месяцаў в гэтым статусе, калі ўсё добра, жоднай скаргі няма, тады ўжо можна даваць будзе-якія без праверкі. Але калі прыйдзе скарга, ўсё, можаш аб гэтым забыцца рэжыме.
А, менавіта самі стрімери? Ці твічовські маєш на увазі? А, ну тут КХВ. Ось тут така цілком ХВ. Ну, з другого боку є ж легендарний капа. Лул і усё гэта. Full story Bob. Not like this. Seek fluid intake. Так, напевно, гэта іонныя кубы я пакінуў у квеставых рэчах. А, ну так, я можу цукерок каштує. Я вже сам, щиро кажучи, забився. Що мені з такої купи кіаніту робити? Ну, до речі, як варіант, так. Так, кварц. 3 шафы кварц. Ну, 2. Хто хоче на босса, долучайтеся. А, і воно те ж саме додало. Ну. Що? А ти що місце звольняв? Ух. Seek fluid intake immediately.
Так, а адсюль я ўсё выцягну. Угу. Можем яшчэ падлавадаваць батарэю цыклопу. Так. Так. Vital signs stabilizing. А, я змешал и ты рыбы? Ну ладно. Ой, а грибовый так до холеры треба было забирать. А, давай поглядим. Не, бачиш, яны не помножаюцца. Мы некалькі дзён вандравалі, а ў выніку Welcome aboard, Captain. All systems online. ну, атрымліваецца шкада. Ну, я ж кажу, гэта мне падаецца, што як бы, ну, як бы её прыкраса, так і её. Так, сталася.
Welcome aboard, Captain. Так, ну що, пошли до Аврори. Використаємо капітанський код. Ой, ой, не в той бок полетів. Гульня аж на попердуть почала. По ФПС я маю на увазі. Ой. Да ну, ты что, не протиснешься? Ну ты серьезно? Генгл откажу. Дупы, конечно. Добранж, нікому рад побачити. Доброго відпочинку. Хоч криху графік виправився. Да йомає, знову не той не керівник. Що, бос перемог? Аж як вигляду. Шмитик. Босс тут таки перемагає, отпомстите йому. Долучайтесь до бойки. Помогайте этому боссу. Уи! Да ну, капцы, запнулся об штості. Умненькі. Книга. Ой, чому я так виглядає? А, ну так. Побігли у капітанську. А я вогнегасник, напевно, скину. Ага. Надеюсь, он там не спотребится. Двадцать 76,79. Макет Авроры. Шпильный. Журнал капитана. Завантаження програми. Симулятор Крейга МакГилла. Кропка Вират. Число гравців 1. Кэп, Хватский.
Пан Холодок, вітаночки рейдерам, усіх радий бачити. Як у вас как пройшли? Дошед 69, мяу-мяу, вітанки. У нас тут така Сабнаутика. Криху нарешті пайшов сюжет. То ми... Це який, 8-й стрим? Ну, 6 стримов ми будували без конца. Ой, як у вас справа? Чого тікає? Зараз ось досталися до капітанської каюти. Їм нотатки. Так, журнал капітана. Завантаження програми. Симулятор Крейга Макгіла. Коробка Вірат. Число гравців. В дужках Кеп, Хвацький, Голістер. Мапа Боріал 9. Ресурси звичайно. Ви досліджуєте спокійну заводь незвіданої планети, аж раптом зреліт, на якому ви прилетіли, вибухає всередину. Певно, це паучари ниркокради. Хутко, що робити? Шукати місце вибуху. Вирощувати позаземні харчі. Скористатися тектонічним розвибухачем. Недоступно. Капітан обрав вирощувати позаземні харчі. Крейг МакГіл зробив так само. Після кількагодинного порпання ви назбирали придатні для вирощування харчі. Що ви обираєте для вирощування? Смерти корені, деревгани, яйця зори кита. Був піднілий в поясіт. Добре. Дякую ще раз за рейд. Ну, я так розумію, це малися на увазі тяжкі катки. Ну, буває, звісно. Ось, дякую ще раз за рейд. Доброго відпочинку. Тихої ночі. Мяу-мяу. Так, хоча яйця зори кита поживні, ці величезні істоти мають занадто повільний життєвий цикл, щоб бути сталим джерелом харчів. До того ж, їхня мати вкрай розгнівана на вас. Варіанти: битися із зорокитом, перепросити з зорокита. Добраніч, Януес. Радий був бачити. Доброго відпочинку. Дякую ще раз за бітік. Тихої ночі. Мяу-мяу. Вітаночки, Спанч Боб. Що ти як? Як справи? Танки. Так, перепросіть з ракета, змиритися зі своєю долею. Це капітан обрав. Крейг МакГіл знає, що протидіяти материнному гніву марно. Ви меншою мірою перекушуєтеся і більшою мірою ковтаєтесь цілком і розщеплюєтеся. Атоми, які ви вважали частиною себе, поступово розповсюджуються організмом зору Китаю і забезпечують його тривале виживання. Бажаєте продовжити? Так? Ні. Ага, зрозумів. Так, я покуль музыку гульни верну. Так, тут такая еще некий запись. Отскановать же что-то канаурать, что будет. Я думаю, тут такой рецепт будет. Как бы глубее зануриться. Так, плакат. Ех, ничего нема. Штаб Альтери. Останні... Що? Рятувальна ракета Нептун? І гэта мы крыху по сюжету просунуліся? Калі уже можна ракету побудаваць. Но з другого боку трэба ж СПО отключить. Ну так. СПА докладнее. Так, операційні записи. Штаб Альтери, останні записи записані передання. Так, середня затримка дальнього передавання 8 годин. Далеко яны. Відкриваю останні записані передавання. Капітан Аврори, 6 хвилин перед аварією. Це аварійний сигнал лиха. Аврора зазнала пошкодження і падає на планету 45-46b. Насилаю всі доступні... Так, чекай. Так.
Це аварійний сигнал ліха. Аврора зазнала пошкодження і падає на планету 4546b. Надсилаю всі доступні відомості про довкілля. Прошу надати спосіб порятунку. Кінець зв'язку. Штаб Альтери 8 годин після аварії. Говорить штаб Альтери. Це повідомлення містить схему рятувального корабля, на якому згідно з нашими рахунками ви зможете полетіти з планети до найбільшої фазової брами. Корабель пристосований живітися джерелом енергії, яке ви можете знайти на планеті, але воно має бути до біса потужним. Ми обов'язково... Так, 8 годин після аварії. Засоби на дальнього зв'язку не працюють. Так, задав. А што да гэтай ракеты мне цікава патрэбна? Так. А дзе яна? Не бачу. Пускова платформа Нептуна. Чё это за данные? А сама ракета Нептуна? Нептун. Да нет там. Ідзе. Ці толькі ў сярэдзіне... яна, напэўна, толькі ў сярэдзіне будуецца. Ладно. Цяпер аказаецца. Я разлічваў на нейкія рэсурсы, на нейкія схемы, якія дазволяць глыбей нырнуць. Бо тамака я ўбачыў дзірку, цераз якую можна, напэўна, на 1500 метраў ляснуць. О, іншую, з перамогай. Так, это реактор. Обо что ты? Паскуда. Ну, так ресурсы под ракету, напэўна, спатрэбіцца, і гэта па-першае, а па-другое, я не на конт ресурсаў-то думаю, каб глыбей ісці. А тамака яшчэ штосьці, мабыць, па квестах пашукаць, штосьці карыснае. І тамушкі... Айхэло, напэўна, Айхэло. Метанушкі. Так. На залапку-то не забывацца. Пакуль прывучыся да ўсяго тут, што дадаваў. Дык аватарчыкаў маюць толькі тыя, хто падпалоўлены. Ну, просто можна ж уявіць, калі б адбыўся які-небудзь шалёны рэйд, як бы усе на экране бы уціснуліся. Там, дарэчы, абмежаванне, пэўна, на 100 аватарчыкаў, наколькі я памятаю. Пільна курка села так на паверхні. Вось, я так і хацеў сказаць, што заскаміў на фоллоу. Дзякую за фоллоу. Запрашаю, вітаночкі. О, зараз спрацавала. Все добра.
І що саме цікаве, навіть не треба було на нову команду писати. Як воно працює так. Ну так, так. Полетели. Ну, уже полова п'ятої, мабуть, ні, ну на вандровку вже просто по пригоди ще нема сенсу, бо це розтягнеться ще на 2-3 години. А тому я, напевно, зараз, мабуть, криху пригожусь, типу, навожу на базі і будемо відпочивати. На митню так само нема сенсу зараз істи. Через час. Welcome aboard, Captain. Ресурси у нас є. Зараз можна і зайнятися. А що, ти розлічувала на пригоди? Я ще на 2-3 години, як я о 9 ранку скончив. Ну, так уже час який. Welcome aboard, Captain. All systems online. Так, батарею у шафу. А чому у меня не одна у кишені? Ладно. Мабуть, присвятить потім асобний стрім митні, а то як у нас митні завжди получається нейка іншої гульні, або з Вальхейму, або з одного таке. Так, що треба та прикрас... А? Добраніч, Лонар. Ви бачите, доброго відпочинку. Так, у основному потрібний титан. Ага, так, ні, це на ложики. Шкло. Титан, шкло. Так, ну, короче, купа титану, криху шкла. Так, зараз гэта ўсё пераробім. І гульнявай музыкі няма. Крычыць, што ёсць штосьці сваё. Пакуль што... Мяне спакуса зноўку включыць гэты альбом. Які ўчора слухалі. Не наслухаўся пакуль. Божух наш, що ж я так лагати почав? Краху розпердівся. Ой, не, гучненько.
Так, і титан берем. Давайте відпочивальні, мабуть, упригожим. А що? Що ти далі ти не граєш? Йома. Это ты так лагаешь? Ого. Не загружено? А, то бок не сподобалося вчора. А, не розумію. Не, ну я могу наоборот гучності додати, коли треба. На музику, ну... Ну, ким пригожунчик? Незвичайну музику робіть. Мало прикрас. Я сканував усе, що бачу, і не було нічого нового. Так. А гэта скануецца? Не. Чому я не могу сам вось такія штукі рабіць?
Так это ж не отчиняется в этой шафы. Это просто столы. Не шукайте логіки, просто треба заповняти простор. Ну, що 2 стола комп'ютерних. Той самий 2 ПК-сети, які мені потрібні. Змедіана. Ровний тіньяк. Заходить ігор. Титан скончився? Уже? Не холера я хутка. Не, ну так-то яго яшчэ холера павінна быць. Дык я назбіраў. Я з чым у апошнюю гадзіну там і займаўся. Луцінгу того. Ну, там ўсё ж таки больш патрэбны быў магніціт насамрэч у выніку. Так. І сюди ляснуть. Боже, ну що ж яно так тупіць-то? А, о, пайшло. О, акваріум ж яшчэ можна лясаць. Не стане. Так, я дальнюю дзе хацеў зрабіць. Ці на перш? А, это другие. Давайте тут только напевно. Угу. Так, кавоварка.
Що? Это ти. Чатик, хто хоче на бусу, будь ласка. Які минули, ті, які зараз? Як... Чекай. Плейліст у бібліотеці. А як обагулі змінити плейліст на ютубі? Мяу. Ага, минуле. Так. Ну, напевно, одразу з альбомом буде, сподіваюся, там... Криху побудуємо і пойду. А то що ми усё, пригоди да пригоди. Що таке? Побудувати, Каля. Скажи, як... Ось як заспівав каточок, а? Ну. Еще щих возьму и подсажу на Кима Дракула. Ну, я пам'ятаю, що я казав. Calorie intake recommended. Пожерть хоче. Обычно вот так. Затримливается. Я что не хапляю сетки некой бдаўнейшай, то такая вольнее. Ну, я такой, так.
Ні. Сюди школа. Так это все фэншуй. Вся справа фэншуй. ЖГТ школа. Так само видатний трек. Так, ладно, я хотел крыху места завольнить. Vital signs stabilizing. Я тут, конечно, навоколо всіх этой древа повисаджую, тому що мені інших насіння нема. А, бо супермогли? Нічого, а чому повідомлень не було? Запустили праз гэта? Праз панеля? Мгм. Зрозумів, зрозумів. Альбо я дальню треба було тут карабеч. Тут така пригожий від. Хм. Так. Ладно. Непогано глядится все ж таки.
Так, где еще титан? Да это все неровно. Место. Далеко от стены. Ось зараз ровно. Добре. Так, кавоварка до стіни чіпляє? Серйозно? Так, і шафку ще. А де? А, о. По типу гэта нейкі бар. Пагана тое, що нема адпаведных столаў. Барных. Як же я хутка змарную увесь гэты титан? Калера. Не хапляю все ж таки видавніші сетки. Та, напевно, зараз поїдемо вже. Ага, зрозумів, де треба.
О, ось так. Ну, що, третій поверх зроблений. Більш-менш норм по вигляді. А, смітник. Это ідеально без смітнику. Где он? Куди? А, ні, о. Так, я хотів насіння притягнути до ще одного дерева. Так, ну, третій поверх я лічу неблаго отримався. Ще треба прикинути покойчик маленький. Доробить. В этом куточку зробить. Неровно. Норм. Ну, титан насамрэч не складана здабыць, і ж металёвыя уламкі. З таким небагатым выбарам прыкрас
логіку шукаць ужо гадаю не вельмі, канешне, атрымаецца. Тільки чогось не хапляє. Ну, я хвичим просто розумію. Ну ладно, умовно, перший, другий, третій поверх все ж таки більш-менш забудоване нейким чином. Точка ліхтар. Буду... Гэта трэба запінацца, да лаяцца. Але фэншуй. Так, да. Ось тут така яшчэ трэба штосьці панаўсталёўваць. Я цяпер каго гэтых фруктах просто плаваць буду. Упс. Эх, ладно. А перший Кингсман? Може ж яшчэ другі пэўна выйшаў. Я так другі не паглядзеў. У нас гэта галоўны ўваход, таму тут так павінна быць прыход. Боже. Я глядел так. Неблагое кино. То, шчыра кажучы, я щось на один раз. Чамусь, другі раз я неяк пераглядаць яго не вельмі хацеў. Там, канешне, памятны момант з царквой. Так, сюди яшчэ трэба гаршак. Ці вось так яго усталяваць. Няхай так будзе. Не падаецца, ці ён як
мне як у паветры падаецца. А куды я его усталяваў? А, не поехал. Друга. Угу. А, ну зараз пойдем. Бо треба мне спыніцца. Не, ну даволі хутка, між іншым я упрыгожу 3 паверхі. Ну, першы і так быў нарм, другі тут невялічкі пакой. Тут такая вось адпачывальня такая даволі неблагая. Едальня. Ну, падабаецца. Яшчэ потым один паверх у маленькіх пакоях. Закрываемся. Так, давай посылочку будем глядеть. Що за все буду мовчки через боту Бандеру. Да спыніўся. Да не, еще не хотел якраз таки по сюжете пайсці. Ну просто зараз, я ж казаў уже, перціся на прыгоду на 2-3 гадзіны, ніякага сэнсу не было. Дай спасылочку. Напэўна, ага. Ой, щось не тое з пасылкай. Ці тое. А, о, ёсць. А, всё, я... Так. Ты понеслися. Ой. Божух, не што я скапіяваў? Дзякую. Ну, вечар паглядзім, напэўна, трэба вальфейм працягваць, альбо, можа, мабыць, прысвяціць кантрабандзе. Ну, цераз тое, што мне трэба будзе ў краму злётаць, я хутчэй за ўсё роўна ўвечары прачнуся, пакуль раздуплюся, пакуль у краму злётаю, напэўна, таксама і запусцімся. Ну так. Я адчыніў старонку, я ўбачыў, зразумеў. Ага. Ну так, добра. Ну, я яшчэ пагляджу, ці будзе там акаедміт, то вы да Вальфейма. Мабыць, варта адпачыць пасля міслэнцу, но з другого боку дабіць бы ўжо. Нам 1,5 біёма засталося. Ладно, побачым. Кардону мала. Ну, зразумеў, буду мець на ўвазе. Ось. Ладненько, що? Всім добраніч, доброго відпочинку, тихої ночі. Вечір побачимося. Ад мисленцу? Ну так. Мяу. Спеви котячі. Мяу. Ладно, уже сам зараз рейд пойдем. Дочекаемся.